Добрый ранец, сябры! Середа, 10 снежня. І 10 годин 7 хвилин. Такий мінський час. Микита Мелкозеров сьогодні разом з нами. Це добрая новина. Здоров. Вітаю. Ты ж повинен меня представить. Это Константин Каверин, и я лічу, что лепей гэтае шоу за Ментусову, Милославскую, Каверин никто не вел, так что будем спрабаваць адпавядаць высокому ўзроўню. Вел. Кто? Тудинский. Окей. Неплохо глядишься тут. Да, шановное господарство. Вот такое сегодня у нас будет утреннее шоу. Таким будет стрим на канале «Обычное утро». Разумеется, так будет не всегда. Тем не менее, мы стараемся разнообразить. Как я вот сегодня проспал, честно сказать, без завтрака абсолютно вообще. Ворвался в студию. Вот что значит... Да пей. Я, кстати, кофейку выпил как раз на ходу. Вот что значит надежное товарищеское плечо. Помните жвачки «Лавыс»? Так. Любовь это когда... Да, в дзяцінстве нашым было, и после это деактивизовали, когда мы уже были дорослые. Ну вот. Так вот, я бы такие жвачки сделал и написал бы: товарищество это, когда ты можешь дрыхнуть, пока тебя не разбудит кот, уже с каким-то отчаянным диким криком. Вот, слава богу, что у меня есть кот, поэтому мы, в общем, более-менее вовремя начали. Так летел, что очки запотевают. Капец, кошмар какой-то. Сегодня у нас в гостях Леся Рудник, директор Центра новых идей с исследованием цифрового концлагеря Беларуси и России. В чем сходство, в чем отличие, прежде всего, что это вообще за два зверя таких? Цифровые концлагеря Беларуси и России. Кто пошел по пути Китая, кто уникален и чего ожидать. Вот с такой темой выступит сегодня, придет к нам в гости сегодня Леся Рудник. До нее Александр Фридман. Александр Фридман, совсем скоро мы, наверное, ничего не успеем обсудить. Так вот, как бы сразу встретим Александра, политический обозреватель, историк, доктор наук. И, кстати говоря, один из вопросов, который ему хочется задать, это вопрос, который вынесен у нас в голосовалку. Считаете ли вы... Знаешь, Литва вчера ввела же режим чрезвычайной ситуации. Да, я очень вельмі уважна за гэтым зусім сачу. Да. Значит, считаете ли вы обоснованным решение Литвы объявить ЧС из-за прилетов из Беларуси? Потому что белорусская пропаганда, она ж бесится. Типа вот литовцы... Яны перамагаюць, так. Дураки, да, мы тут... А поляки вот сказали вчера, что мы не будем никаких изменений на границах вводить. То есть литовцы вообще в дураках, оказывается, их и товарищи по Евросоюзу бросили. Короче, кошмар. Просто бедные, несчастные литовцы. Ну так вот вопрос. Считаете ли вы обоснованным такое решение Литвы? Варианты. Да, Беларусь создает проблемы Литве. Вариант номер 2. Нет, чрезвычайщина Литва симулирует все это. Третий вариант. Режима ЧС мало. Пора НАТО созывать. Это для кровожадных. Угу. И четвертый вариант. Да вообще без понятия. Вот это люди, которые голосовали. За что ты? За что ты? Слушай, я бы пятый вариант ввел. Поздно НАТО созывать. Я вот так бы проголосовал. Вот. Но я поставил куда-то свой лайк. Я уже не помню куда, честно говоря. Ну и вы так само голосуете? Наверное, я из большинства, да. Вот. Что еще мы должны сказать? Про лайки, вот ты умеешь вот это вот все? Ты ж умеешь. Вельмі важна, калі вам бяспечна паставіць лайк гэтаму стрыму, тады ён падымаецца вышэй і больш верагодна, што большая колькасць людзей яго паглядзіць. Безумоўна, калі гэта для вас бяспечна, таму што вы памятаеце, якая у нас у Беларусі сітуацыя. Вот это вот два сімпатычных маладых чалавека, гэта экстрэмісты, некаторыя тэрарысты. Што яшчэ вельмі важна? Вы памятаеце, што ёсць збор, што у прынцыпе большая частка незалежнага беларускага ютуба народная, цалкам народная, праз тое, што яго фундуюць менавіта людзі. Ну і калі ў мяне ёсць магчымасць, я вельмі ўдзячны за тое, што, напрыклад, менавіта беларуская аўдыторыя, тыя людзі, якія знаходзяцца ў замежжы, таму што тым людзям, якія знаходзяцца ў Беларусі, на жаль, гэта небяспечна рабіць, падтрымалі жыццё такога праекта, нашага сайт-праект, які называецца «Загляне сонца». А гісторыя з кейсам «Обычного утра», гэта будзе у нас у падручніках, дай бог, калі адэкватныя людзі будуць мець магчымасць гэтай падручнікі прапісваць. Таму такая гісторыя. Да, вот что Никита и сказал. Ваши донаты справа в верхнем углу, эта цифра, они идут целиком полностью на программу «Обычный вечер» в эту субботу. Уже снова смотрите. Марина Ментусова вернется. Она на учебе. Просто некоторые задают вопросы. И еще, я считаю, важным момент, который я упустил. Допустим, не все наши зрители знают, кто этот лысый зататуированный чувак. Это Никита Мелкозеров, автор ведущей программы «Жизнь Малина», замечательной программы, которая... Знаете, в чем наша разница? Потому что «Жизнь Малина», она вне повестки, как бы. То есть это герои своего времени к тебе приходят, вы с ними разговариваете там, на темы, которые... Портретная галерея. Да.
А у нас здесь мы каждый день купаемся в дерьме, потому что, ну, сам знаешь, какая повестка, какие порядок дня, как ты говоришь, да? Вот. И в этом главное отличие. И я думаю, что мы на этом отличии, на этом противоречии между нами даже немножко сыграем сегодня, потому что Никита тоже принес какие-то новости. Уже после встречи с Александром Фридманом мы их обсудим. Вот такая история. Сейчас в чатик и... К Александру Фридману. Нет, а потом к Александру Фридману, Окей. да. Ну, может быть, еще между чатиком и... Это чатик — это приветствие такое. Тут мы сейчас минут 10 посвятим общению со зрителями. Сейчас получишь, значит, ты, Никита, скорее всего, какой-то некрасивый. Там, Без проблем, без Да. проблем. Пишите, ласка, больше, які не пригожі, нават, коли лічите, що я пригожі, пишите. Нам потрібна активність. На повному серйозі вам кажу. Коли ви наш, там, ваш сталий глядач, няхай вам будзе не западло, паставьте, просто працісніце гэты лайк. І будзе это вельмі простае дзеянне, калі безумоўна бяспечна, і будзе нам всім шчасця. Нас вітае Львів. Львив, замечательно. Гомель залинейный с нами. Плюс 6. Гомель залинейный приветствует. Я, кстати, еще упустил очень важный момент. Я не сказал ничего о погоде. Давай. О погоде скажу, и потом про донаты. Ну, пакуль што нас вітае Малінаўка. Калі ласочка. Я даволі спакойна ставіўся да Малінаўкі, пакуль у нас у нашай праграме не з'явіўся адпаведны неймінг. А вось, Гомель залінейны, ты ўжо прачытаў, рэчыцца. Тут без сонца. Рэчыцца паспаліт. Да, Ліда нас вітае, што таксама вельмі і вельмі паўночная Нямецчына з намі. Апошнім часам глядзяць людзі больш у запісу. Глядзіце, калі ласка, без праблем. Глядзіце ў запісу. Я спажываю все трансляцыі менавіта так. Ну, калі у меня не мэчыцца па часе. 2 и 3 и поехал глядеть. Погода. Давай. Сегодня в отдельных районах республики ожидается туман. Будет преобладать облачная погода, временами небольшой дождь в Витебске и Гродно. Температура от 3 до 10 в декабре. От 3 до 10. Ты помнишь такую температуру? Мне вельмі не падабаецца гэтае надвор'е, потому что мне хотелось бы, каб было неяк зразумела, что гэта зима ці гэта не зима. Мы все ж таки не Тенерифе. Ось, тому я за какой-то минус. У нас есть, кстати, зрители с Тенерифе. Лида ты читал, да, по-моему? Так, я читал про Лиду. Все, тогда идем дальше. Пахмурный Менск, вось. Что это Столбцовщина. Столбцовщина здорово. Чакай эфир. Ну, потому что Прывітанне з Менску, роднага. Написано яшчэ раней. Так. Хотя 50 падабаек дайте. Это котачка таксама піша відавочна, што раней, чым пачалася трансляцыя. Можна наўпрост маліна. Жыццё маліны. Ната ў хату мне падабаецца. Ёсць такое. Беласток. Доброго усім настрою, гэтыя шэрыя дні. Дзякуй вялікі. Брудны Барысов, вітаю вас. Прыгажуны, мы прыгажуны. Дзякуй вялікі. Слухаю апошні Лінкін Парк у мільёны раз, але дзеля лепшага эфіру адкладу. Дзякуй вялікі. Слухай, а дзе это саліст памёр? Это памёр даўным-даўно ў Лінкін Парк. Парк. І пасля Майк Шынода, ягоны паплечнік, сказаў: "А давайте мы узнавім". І взяў дзяўчынку замест яго. І праз гэта быў скандал. Вось такая гісторыя. А это ж не музыка, Лінкін Парк. Ну, чаму? Я как бы рос на Лінкін Парк. Да, я паспеў яшчэ... Вельмі дзіўнае было адчуванне, калі яны прыехалі на Мінск-арэну. На Мінск-арэну яны прыехалі. Яшчэ быў жыў Честер Беннінгтон, і гэта было там за 1,5 кіламетра ад майго дому, і просто вау, які эфект, насамрэч. То бок я паглядзеў яшчэ. Хаця Александр Чарнуха, падпішыце, дарэчы, на Міністэрства сепультуры і глядзіце мне Сепультура Alive, і он сказаў, што канцэрт был кавалак лайна, потому что гитарист распрануўся толькі там у 3-м аддзяленні. А он должен был Ну, то бок это означает, что не выкладывался человек. Ягонае такое меркаванне. Хотя я чисто эмоцыйна гэта все успрынял. Хорошо, тогда ты мне объясни быстренько в 2 словах разницу между Линкин Парк, Лимп Бизкит я понимаю, Линкин Парк, Blink-182. Blink-182 не разумею, але это каліфарнійская плыня, не памятаю, як яна называецца, гэта мне заўсёды не было цікава, чувакі на вансах. Лінкін Парк і не Лімп Бізкіт, это розныя рэчы. Па Лімп Бізкіт я агулам не магу ўспрымаць Лімп Бізкіт, таму што саліст Лімп Бізкіт Фрэд Дарст калісьці сказаў, што Крым гэта Расія, хацеў набываць себе там кватэру, праводзіў вельмі шмат там часу. Мало того, что он делает говномузыку, так он еще и Крым наш. Таксама наконт говномузыкі не могу сказаць, таму што кавалак майго дзяцінства, Break Stuff, вельмі эмацыйная песня, але вось, на жаль, ён мяне раз'юшаў сваімі гэтымі заявамі, і я не магу ўспрымаць чысцюткую музыку праз гэта. У іх, па-мойму, дарэчы, альбом выйшаў не так даўно. Але я думаю, што это нікому не цікава. Нас вітаюць паставы. Это первая тема. Да? Лимп Бизкит, Линкин Парк, 182. Азазела, Шабор, Каунас, Роттердам.
Так, значит, тут еще из Мурманска у нас есть зритель, как ты пропустил. Вася Голый, это наш замечательный постоянный зритель из Мурманска. Если Вася Голый пишет, есть такая примета, что он здесь с нами, значит, будет хороший эфир. Вот так. Дякую вялікі, Васіль. Да. Берасці вітае Мікіта. Сапраўдны сябр. Дзякуй, Мікіта. Вельмі шмат Мікіты. Стокгольм, Лимбург. Нет, так а что ты хочешь? Моя рожа уже примелька. Мои рыжие кудри примелькались. Меня должны были начать скоро бить уже просто здесь. А так, видишь, разбавили чем-то хоть. Берлін нас вітае. Замечательно. Вітаю з Маладзечна. Бруссель пахмурный на зв'язку. Всем добра, соудельники пахмурно, але тепло. Кіпр, Лимассол. Каждое утро с вами. Дзякуй. Вот и скикнул мой чатик, поэтому давай Кракаў. Вот для мяне прям Кракаў. Ось так ось. Кішынёв таксама нас вітае. А я ці прызвычаюся, ці не заўважаю попросту твоего этого. Я таксама уже не заўважаю. Ну. Мне калісьці сказали, ты ж Картаў. Я говорю, я Картаў? Ну, бывает. офигеть. Насамрэч. Брюссель пахмурный, так, это я уже читал. Гданьск, Шеры, Гданьск, витаю, сегодня до плюс 11, вау. Это фантастика какая-то. Шеры, Минск, Шеры, Гданьск, Шеры, Минск. Такі Шеры региончик у нас тут нормально, да? Такое себе, конечно, безумоўно. Не вельмі Джингл Беллс. Да, кстати, это так прикольно, едешь в машине. Я вот вчера весь день на машине провел фактически. И слушаю польское радио, вспоминаю времена своей работы на радио. И я помню, что уже с конца ноября, с начала декабря уже, знаешь, эти джинглы идут, новогодние песни, там Крис Ри, Driving Home for Christmas. Марайя Керри, она... Ой, Марайя Керри, якая зарабляет одной песни, да, себе на старость. Вот это, я не могу это терпеть, все. И плюс ко всему еще ты смотришь в окно, такой, типа... Не мэчится. Вообще, ну я не понимаю, что происходит, и я переключаю на свой плейлист, потому что это невозможно. Как-то вот противоречит. Нас вітає Роттердам, між іншим. Замечательно. Масюковщина с нами. Ливерпуль. Родима моя Масюковщина. Да, ты оттуда? Да, я оттуда провел. Слушай, а это не гетто вообще, вот, Минске? Потому что я как бы... Есть такие типа Чижовка. Это спальник, безумоўна, ён не самы прысягальны, таму што палова вуліцы гэта гаражны кааператыў, за гаражным кааператывам ідзе чыгунка, ёсць там далей ідуць ад МЗХ, як там Мінскі завод лядовень, ідуць таксама дамы нейкія. Ну, канешне, не Сан-Тропе. А там за гаражамі... По-рознаму было. Пасля 2014 году, калі быў чэмпіянат света па хакеі, просто закрылі чыгунку, а мы раней, калі я ходил в веснянку заниматься футболом, мы просто ходили про чыгунку, бегали. Тому все позакрывали. Привет из Нижней Саксонии нам так само. От Полины, наверное. Передаюсь. Привитание с пахмурного Познания по-польску. Да? Познань? Познань, ён Познань. Да? Не знал такого. Бирмингем на связи. Круто. Бирмингем — это здорово. Бирмингем — это же родина Озі Осборна, нет? Так. І яны там футбольныя клубы мясцовыя, Астон Вилла, например, робили ему трибюты, калі ён, на жаль, сышоў ад нас. Астон Вилла сейчас на втором месте, кстати, в Англии, по-моему. Ну, где-то вверху. Яны выдаюць вельмі класны стрик, Обыграли и выиграли Арсенал. Это вельмі здорово было, я глядел с задовольнением. Махонькая деревушка возле города Барановичи. Тут не всегда удается в прямом эфире смотреть. В 9:00 все же удобнее было. Ну что ж, объясняю тебе, что происходит. 2 часа разницы между нами и между Варшавой и Минском. Мы выходим в 8 утра по Варшаве, это 10 по Минску. И людям не всем удобно. Спокойно, уже весной мы возвращаемся на 9 часов утра по Минску. И дальше вроде бы поляки тут... консолидировались по этому вопросу, должны это время зимнее отменить. Но еще пока не... Засталось пережить только зиму. Да. Задача вельми простая. И засинхронимся. Кстати, я вчера выяснил с товарищем, что он тоже, как и я думал, я один такой идиот, но он тоже ждет вот эту ночи 21-22, потому что потом... Морально легче становится. Морально легче, день начинает идти на прибыль. Да, это потрясающе. Между тем нас вітає Могилев, який мы показываем прямую трансляцию. А мы единственное, что можем показать, все онлайн-камеры не работают, все, которые у нас были. Это был Минск, городок, был Гомель, Брест, все, Борисов. Шоу, якое закрывае камеры, так? Да. І была яшчэ таксама маленькая вёсачка каля мяжы Украіны. Таксама дзякуй, што нас глядзіце. Ого. Бэйчан, вітае, шановне господарство. Так, Берлін, это пасля перапынку. Так. Прыемная неспадзяванка, пясечна. Будзе вечна таксама. Якая Марына прыгожая. Марына, да, похорошела без Марыны. Марына похорошела без Марыны. Пасмурный Витебск, +5 с нами. Так, Гольм, да, привет, извините, ты все читал. Ну что, наверное, уже и хватит, пожалуй, да?
наверное, уже и хватит. Дзякуй вам за вашу актыўнасць. Гэта насамрэч вельмі і вельмі важна. Спасибо. Я про донаты совсем забыл, и сейчас мы к ним вернемся. Вера Надея нам задонатила 10 евро. Великий дякуй за вашу працу. Вы наилепшая. Это и тебе тычется так само. Дзякуй вялікі. Ты веду. Скарбончика Бородеда. Это каждый день нам донатить на присмаки для Фуджи, каб не сумовал без Микиты. Фуджи это пес? Фуджи это мой пёс, так. І ён недавно хадзіў, мы за стенкай тут здымаліся, развітваліся з гэтым памяшканнем, здымалі інтэрв'ю, і ён настолькі разняволіўся, што пакуль мы абмяркоўвалі вынікі году, там мігранцкі крызіс, шары, гэтак далей, ён палез да суразмоўцы і мешаў нам працаваць абсолютно. Так что ён дыскваліфікаваны з пляцоўкі. 5 евро нам задает Скорбонка Бородеда. 110 евро пришло по регулярной подписке. Виктор В4. Давненько мы вас не видели. Виктор донатит в... Не донатит, а пишет нам, как спонсор в Ютубе. Мо рабіце раз на тыдзень мікс з лепшых кавалкаў. Пра што размова? І калі вы тут бачылі, якія лепшыя кавалкі? Мы это да цябе хутчэй. Наталья. Хайкинг-клуб в Валацугі, Сан-Диего отзначили свою годовину. С днем народжения. Happy birthday. 10 евро от Натальи пришло. Хайкинг-клуб. А что такое хайкинг? Хайкинг – гэта хадзіць, ну, это ці просто хадзіць, ці па гарах хадзіць, вось, менавіта на дальней адлегласці. Можна з палкамі не абавязкова, наколькі я разумею. Хайкинг, ну, это менавіта вось самае забірацца. То бок это не альпінізм, а штосьці такое больш цывільнае. Ну, назва, нейминг крутой. Хайкинг. Валацугі. Вось разумееш, вот мы... А что такое Валацугі? Валацугі? Ну вот, гляди, мы с тобой любим футбол, например. Так мы с тобой Валацугі. Не, мы с тобой... Вот Болтон Wanderers. Есть такая команда. Вот, вот Волкер, например, был такой футболист в Манчестер-Сити. Волкеру вообще до холеры. Да, так он Валацуга. Ну, ходит куда-то, бродяжничает, вот это вот все ходит, вот пересовывается. Ось, так что... Осло на звычайную каўку ці какаўку 60 евро. Вот так вот. О, вернулась. Яна вчора нам донатила. Фантастика. Это да, это наша глядачка з Грузії. Someone, найлепшому шоу беларускага Ютубу, Микита, Солнце и малины так само крутые. 5 евро от Someone. Дякую вялікі. Да, и ничего себе, Марина. Алекс Фрайдей донатит нам 200 чешских крон с такой вот репликой. Ничего себе, Марина. Ничего себе. Ну, скучаете? Так, Марина хутка вяртаецца, правильно? Она ў суботу уже павінна быць у вечернем нашем. Вы анансавалі гостика? Что? Гостика анансавалі на суботу? Пакуль не, а мы так в секрете трымаем. Окей, трымайце в секрете. Пакуль. А что, ты хочешь уже себе объявить? Не, мне просто цікаво. Так, доброчка. Ну что, 5 минут до встречи с Александром Фридманом. Скажи мне честно, вот ты же не живешь жизнью, вот, допустим, моей. Тебе не надо каждый день смотреть новости. Мне падаецца, што была бы у тебя магчымасць, ты б таксама не жыў сваім жыццём. Ну, маецца на увазе, не быў настолькі занураны ў інфармацыйную повестку. Так у меня такая возможность была. Она вообще много у кого. Кто-то воспользовался этой возможностью радостно. Вот. Я, может быть, поехал бы в Крым, сказал бы, как замечательно, вот зачем мне в эти вонючие ваши Европы, если можно, в Крым. Или поехал бы в Москву, там много всяких корпоративчики какие-нибудь вел бы. Или, я не знаю, пошел бы на канал ОНТ. Что думаешь, у меня плохо получилось бы? Александр? Я думаю, что добро бы отрымалось, абсолютно добро. Александра Григорьевича поддерживал бы все. Хотя я его и тут поддерживаю. Он иногда, конечно, да, молодец, что сказать. Но ты не следишь, да? Вот, например, что вчера Трамп говорил, что Зеленский... Ну як я не сачу? Ну так ці інакш, фоном у меня выбиваецца Еврорадио. То бок сэнс у тым, што я не трактую навіны самастойна. Я их трактую праз ваши эфиры, праз эфиры Саша, что ты несешь, ну и праз Еврорадио. То бок зразумела, што есть пэўны фільтр, і учора я глядзеў навіны нашай Нівы, і яны ўключылі просто гаворку Лукашэнкі. Я разумею, што вельмі даўно не чуў яго вот менавіта чыстага такога. Я табе хочу сказаць, што окей, я разумею, што па сэнсу гэта безумоўна трызненне. Але як ён гэта падае, я разумею, што людзей і некаторых людзей гэта сапраўды можа пераканаць, на жаль. Ну, конечно. Ён вельмі ўпэўна сябе паводзіць, і ён абсолютно ўпэўны ў тым, што ён кажа. Знавал я одного чиновника, абсолютно адекватного человека, давно это, правда, было, это еще была такая середина 2000-х. Нет, какая середина? Нет, начало 2000-х. Начало 2000-х это было. Хороший абсолютно мужик, нормальный, так, знаете, белорус, ну, чинуша. И он рассказывал, что, значит, мы встречались как-то, ну, там родители знали друг друга.
И мы к нему приехали в гости, а он реально, он такой прям, вот человека выдерни из чиновничества, и ничего не останется. Ну вот он чиновник, ну что делать? Председатель. И он, значит, был вечер какой-то, сидели, пили горелицу, батьки. И он рассказывал, он такой вдохновленный был после встречи. Лукашенко, короче, объезжал регионы, и ему довелось с ним встретиться, с Лукашенко. Он говорит, вы не представляете, вот я насколько этого колхозника не переваривал, он нам говорит, насколько я этого колхозника тупого не переваривал, говорит, вот он приезжает, руку тебе тянет, и я жму ему руку, он что-то говорит при этом, и у меня такое вот чувство, что я с ним до конца пойду. Я не знаю, как это работает, вот эта магия. Хер его знает. Наверное, помнишь, был такой этот военный, который там... Что он там? Заряд бодрости. Заряд бодрости передавал, что-то такое. Гомельский, он не политрук, он как-то инакше называется. Ну, что-то такое, да. У него недавно еще прошло, что ему букали какую-то элитную хату в Минск-мире, 10 там. Ну, походу, была некая командировка, и у ягоны эти адносны до яго некий телеграм-канал выклали вось гэты скрин, что вот такая у вас будет хата. Ну, неяк так. Я возвращаюсь ко вчерашнему... Кривоносов, нам дякую вялікі. Что? Кривоносов ягонае прозвище. Кривоносов, да. Возвращаясь ко вчерашнему дню, то есть мы каждый день что-то вот Трампа этого тащим. Это вообще Марина делает, это ее как бы вотчина. Трамп что сказал, что Зеленский сказал, что Макрон сказал, что Мерц сказал, вот это вот все. Ну, я очень коротко. Знаете, есть такие программы, которые имитируют общение в чатах. То есть ты там вот пишешь, там, Дональд Трамп вошел в чат, там, потом Лукашенко ответил, там, ну и все это в видеоформате, под какую-то музычку обычно. Вот мне, когда я вчера читал новости, у меня перед глазами был такой чат, там, Дональд Трамп. Володя, ты мой план читал? Там, Зеленский входит в чат. Конечно, ваше превосходительство. Не читал, пиздишь. Читал, ваше превосходительство. Лучше все выборы провести новые, говорит Трамп. Да я готов, говорит Зеленский. И вообще, Крым, вот такой остров, пишет Трамп, фоточки шлет. С 4 сторон океаном омыт. Замечательный Крым. Зеленский, типа, ну, хуй с тобой, пусть так, хорошо. Входит в чат Лукашенко. Не с 4 сторон, а с 4 позиций. И смайлики. Ну, то есть, вот, блядь, ну, все это как-то... И они вот каждый день, лучше всего ситуацию последних дней иллюстрирует картинка, которую я подсек вчера у Балаганова, у блогера Саши Рыкова. Покажи. Пожалуйста, Игорь, покажи эту картиночку. Это такой комикс, он все объясняет, мне кажется. Вот что происходит сейчас. Покуль нам пишут, что Кривоносов... О, давай. Дай мне все, что я хочу, Путин трясет Зеленского. Трамп покуривает у стеночки, видит насилие, бежит, стоп. Лучше таким вот образом, смотри. Дай ему все, что он хочет. Ну вот, это такая наглядная иллюстрация в 4 картинках того, что сейчас происходит. Мне кажется, это красиво. Подобно життя, сапраўды. Да. Абсолютно. Да. Вот, собственно, и все, что хочется сказать. Да, Зеленский сказал, я готов к выборам, но просто как их провести. Территориальные вопросы очень сложные. Сегодня вот Вашингтон-Пост пишет, что, скорее всего, это надолго. То есть уже сейчас 5-й год войны пойдет, ну и да. При этом на фронте не сладко. Вчера Сырский давал интервью, это главком украинский, сказал, что да, есть вопросы, конечно, там стараемся вводить людей где-то что-то. Короче, хороших новостей у нас для вас нема. Ну Литва ввела режим чрезвычайной ситуации. Ну и что? Вот что белорусам, которые там сегодня в Минске повели детей в школу, что им до этого режима? Ну, ёсць все-таки частка беларусаў, якія хацелі б ездзіць у ту ж самую Літву, а калі гэтая фортка, жалезны заслон закроецца, ну, будзе зусім і зусім кепска. Ну, плюс трэба разумець, што падзеі апошніх гадоў падзялілі сем'і, і все ж таки на нейкіх нейтральных тэрыторыях ці там на тэрыторыі Польшчы, Літвы хацелася б бачыцца. Таму ёсць пэўная, ну, не большыня, але пэўная колькасць людзей, якія все ж таки зацікаўлены тым, каб хоць нейкая шчолачка, хоць нейкая дзюрка была ў гэтай мяжы. Так што неяк так. Давайте-ка мы тогда спросим у Александра Фридмана. Что человек, который лепей за нас разбирается во всем этом. Да, что все это значит. После небольшой паузы встречаем гостя. Александр Фридман, политический обозреватель, историк, доктор наук с нами на связи. Доброе утро. Доброе утро, приветствую. Вы на фоне двери, это так символично для Беларуси, Александр, боже мой. Но это другая дверь. Это другая, это та дверь, все хорошо, да?
Скажите, пожалуйста, Литва ввела уже режим чрезвычайной ситуации. Чиновники литовские говорят, что это будет длиться столько, сколько надо, может быть, долго. Через месяц только мы пересмотрим всю эту историю. Вы считаете решение Литвы обоснованным объявить чрезвычайную ситуацию из-за прилетов из Беларуси? Вот просто интересно. Сложный вопрос. Тут, конечно, лучше на него ответить могут первые литовские политики, а другое те люди, которые непосредственно живут в Литве. Взгляд со стороны, он всегда в таких случаях ограниченный. Но есть ситуация очень неприятная для Литвы. В любом случае можем по-разному оценивать опасность, которая исходит со стороны этих метеозондов. Это первое, это неприятная ситуация, которая не разрешается. С другой стороны, есть агрессивная риторика белорусских властей, которые хотят якобы идти на переговоры, а на самом деле скорее, по крайней мере вербально, поддерживают курс на эскалацию. Ну, в таких условиях, что Литве особо остается делать? Границу уже закрывали, как мы видим, особо не помогло. Сейчас режим чрезвычайной ситуации, мы посмотрим, что и как это изменит вообще положение вещей. Ну, и то, на что они... Да. Простите, а это ли не есть эскалация? Потому что там Делфи написал, что сейчас литовские военные могут проверять документы на въезде. Сейчас, судя по всему, там обсуждается, могут эти шары сбивать, прям, которые летят на территорию Литвы. Да? Может быть, это Литва эскалирует? Ну, шары. Вопрос, а что Литве делать в такой ситуации, если они продолжают лететь? Ну да, есть эта точка зрения, что Литва, мягко говоря, преувеличивает опасности, неприятные элементы, которые исходят от этих шаров. Но так или иначе это происходит. Так что в этом смысле это ответная мера, это еще очередной сигнал белорусским властям, думаю, который не остановит их. Но и дальше все идет в сторону европейских санкций. Я думаю, что европейские санкции могут быть введены. Но тут вопрос, какие это будут санкции. Литва настаивает на жестких санкциях. Пока информация, которая исходит из Европейского Союза, она скорее такая. Санкции против каких-то персональные, против каких-то людей, против, может быть, каких-то компаний. Но пока нет оснований думать, что будут введены такие жесткие санкции, на которых настаивает Литва. Хотя на самом деле все может измениться. Если курс на эскалацию будет продолжен, это вопрос европейский, поскольку ситуация касается взрывоопасного региона, это раз, непосредственно близкого к войне в Украине, это два, и третье, это происходит на фоне резкого ухудшения отношений между Европой и Россией. И четвертое, что тоже следует добавить, фактор Соединенных Штатов, которые так или иначе во все это вовлечены. Так что мы имеем дело с весьма сложной комбинацией, и поворот может быть в любую сторону, конечно же, но мне кажется, что на данный момент это вектор эскалации. Вчера же Лукашенко требовал переговоров с Литвой и сказал, что не надо привлекать американцев, россиян или украинцев к этому процессу. Возможен ли такой сценарий? Переговоры Литва, Беларусь без привлечения третьей стороны? Ну, сейчас типа пацаны договорятся. Проблема Литвы в этом случае заключается в том, что эти переговоры будут означать фактическое признание Лукашенко или его представителей. Литовцы же не против переговоров, они хотят технических переговоров. Технические переговоры можно вести с кем угодно, а для любые переговоры на уровне министров иностранных дел, я уже не говорю там разговор на усеты, условно говоря, Лукашенко, это будет признанием его. А это означает для Литвы отход от той позиции, которую они занимают все последние 5 лет. И проблема даже не в том, чтобы поговорить с Лукашенко, но в конце концов в 2021 году даже Ангела Меркель снизошла, что значит снизошла, но ей пришлось, без особого желания, но пришлось дважды поговорить с Лукашенко. И для Лукашенко это был просто праздник. Эти разговоры. Но и в результате он же ничего не выиграл, он в результате проиграл скорее в 2021 году. Так вот, если вернуться к Литве, проблема же не столько в том, чтобы поговорить с Лукашенко. Проблема в том, что придется выполнить его ультиматум.
Он же выставляет это требование переговоров. Это же очень хитро он на самом деле делает. Переговоры как ультиматум, что я с вами готов договориться, но переговоры. Без переговоров ничего не будет. То есть переговоры выставляются как признание ультиматума. Если Литва согласится на прямые переговоры с вышестоящими белорусскими чиновниками, то это означает будет уже пойти навстречу. Это уже, и говоря футбольной терминологией, будет 1-0 в пользу Лукашенко. А Литва не хочет пойти на это. Сегодняшнее правительство не хочет на это пойти, потому что у них может возникнуть, да уже есть все предпосылки к этому, внутриполитический кризис. Чаму вы Лукашенко акцэнтуецца на амерыканцах, маўляў, не ужываеце іх у гэтых наших перамовах, это наши менавіта справы. Чаму такі акцэнт, як вы лічыце? Я лічу, што гэта таму, што Лукашенко ведае, што літоўскі бок гэта робіць. Літва сапраўды выкарыстоўвае еўрапейскі вектар і выкарыстоўвае амерыканскі вектар. І Лукашенко ведае, што Літва у гэтых усіх кантактах, якія зараз адбываюцца паміж Вашынгтонам і Мінскам, Літва адыгрывае пэўную ролю. Літва забяспечвала лагістыку у выпадку, калі людзі вызваляліся і выштурхоўваліся за межы Беларусі. І тут, канешне, можна было б сказаць, ну што Літва? На месцы Літвы можа быць Латвія, на месцы Літвы можа таксама быць Польшча, але ў палітыцы так звычайна не працуе. Амерыканцы ўжо зрабілі, вынайшлі маршрут, на якім яны працуюць. Гэта літоўскі маршрут. То бок зараз перайсці, напрыклад, на польскі бок альбо на латвійскі, спрабаваць тое ж самае рабіць праз Латвію альбо праз Польшчу, ну гэта будзе крок супраць Літвы, гэта будзе крок недарэчны з боку Польшчы альбо Латвіі сябе прапанаваць. Гэта пагоршыць стасункі з гэтых краінаў з Літвой, а яны ў гэтым відавочна не зацікаўлены. Так што я не выключаю, што адна з прычынаў, па якім Джон Коул так яшчэ ў Мінску і не з'явіўся, нягледзячы на тое, што гэта было абяцана яшчэ ў мінулым месяцы, можа быць звязана менавіта з тым, што канфлікт паміж Беларуссю і Літвой не урэгуляваны. І, відаць, Лукашенко атрымлівае пэўныя месаджы ад амерыканцаў. Не думаю, што яны там на яго нейкім чынам ціснуць. Гэта хутчэй так усё лагодна. Вось, глядзіце, у вас там, як гаворачы мовай Трампа, у вас там ёсць праблема з гэтай Літвой, ну вырашыце яе нейкім чынам. Ну навошта гэта ўсё трэба? Давайте, нас гэта асабліва не цікавіць. І гэта Лукашенку не падабаецца, бо ён жадае весці перамовы з амерыканцамі без тых праблемаў, якія ён лічыць недарэчнымі, якія амерыканцаў не тычацца. То бок яны выкарыстоўваюць амерыканцаў як сродак ціска на яго, яму вельмі гэта не падабаецца. Думаю так. Думаю, што адбываецца ўсё менавіта так, што вось Літва кажа, мы далей, у прынцыпе, гатовы падтрымліваць Злучаныя Штаты, гатовы рабіць тыя крокі, якія амерыканцы ад нас чакаюць на беларускім напрамку. Ну, калі гаварыць канкрэтна забяспечваць лагістыку, мне падаецца, што гэта так. Але вось бачыце, на сённяшніх умовах, калі Лукашенко вось робіць тое, што ён робіць, і з'яўляецца небяспекай для нас, і робіць адпаведныя выказванні, ну, глядзіце, мы пры ўсёй павазе да вас і да прэзідэнта Трампа не можам гэта рабіць. Тут зараз бяспека нашай дзяржавы стаіць на кану. Таму, калі Злучаныя Штаты жадаюць і далей там нешта зрабіць з Лукашэнкам, дамаўляцца, весці перамовы, ну, хай не забываюцца пра тыя праблемы, якія зараз ёсць, і калі ёсць магчымасць, хай дазволіць гэтыя праблемы вырашыць. Ціскам на Лукашэнку, ну, прапановамі Лукашэнку, гэта ўжо іншае пытанне. І тым не менш, наколькі я разумею, што ўчора было паседжанне Савбеза Лукашэнкі. І ёсць меркаванне, што гэта как бы нагода думаць пра ўсё ж такі вызваленне, якое адбудзецца. Наколькі вы згодны з гэтым, наконт палізнявольных? Ну, гэта такое пытанне эмпірычнае, наколькі я разумею, мінулымі разамі, калі Лукашенко вызваляў палізнявольных, перад гэтым праходзілі паседжанні Саўбезу. Але тое, што было раней, калі я не памыляюся, кожны раз там тым, што у прамовах Лукашэнкі, у ягоных заявах, ну, там былі пэўныя намёкі. Бо Лукашенко, ён схільны да таго, калі Лукашэнку нейкая тэма турбуе, калі ён вядзе ўнутраны дыялог,
на гэтую тэму, гэта у Лукашэнкі выплёскиваецца. Лукашенко не той чалавек, які ў стане там хаваць свае думкі. Таму тое, што амерыканскага не было амаль, за выключэннем вось гэтага літоўскага аспекта, гэта, на маю думку, гаворыць супраць таго, што тэма палізняволеных і тэма здзелкі з амерыканцамі вось тэрмінова абмяркоўвалася падчас гэтага сабезу. Магчыма, яна уздымалася. Магчыма, ёсць нават прынцыповыя дамоўленасці паміж амерыканцамі і Лукашэнкам, што пры належнай сітуацыі, у належных абставінах здзелка будзе рэалізавана. Пытанне хутчэй у тым, ці зараз такія абставіны. Ну, так не выглядае. Мне цяжка, шчыра кажучы, уявіць сябе, што вось зараз можна гэта рэалізаваць, хаця б лагістычна, што Літва там скажа, ну вось, ласка, мы ўсё працуем і дапамагаем вам, амерыканцы, у справе з Лукашэнкам. Але ізноў жа, сітуацыя эта дынамічная, яна можа змяніцца кожны дзень. Я разумею, што сітуацыя дынамічная, але калі ацэньваць на дадзены момант, на момант нашай размовы, як вы лічыце, наколькі Лукашенко паспяхова скарыстаўся з гэтай амерыканскай прапановай, ці не паспяхова? Лукашенко, вы маеце на ўвазе ўвесь гэты год? Так, усе заліцанні Трампа і гэтак далей. Я думаю, што Лукашенко зрабіў ўсё ж такі гэта досыць паспяхова у сённяшніх умовах. І зноў жа, з таго, што ён мог з амерыканцаў выціснуць, ён выціснуў куды менш, чым спадзяваўся, канешне, але нешта выціснуў. Усё ж такі фармальна адмена санкцыяў, хай сабе не ў тым памеры, як чакаў Лукашенко, але пачалася. Я маю на ўвазе кейс Белавія. Гэта першы момант. Другі момант, ён атрымаў ад амерыканцаў вельмі пазітыўныя сігналы. З ім сустракаюцца. Яму паказваюць, што яго паважаюць. Вось, ці можна было ўявіць, напрыклад, у мінулым яшчэ годзе, што прэзідэнт Злучаных Штатаў будзе тэлефанаваць Лукашэнку. Лукашенко адыгрываў пэўную ролю ў кансультацыях паміж Вашынгтонам і Масквой. Так што з гэтага пункту гледжання для Лукашэнкі гэта паспяхова. Але ў Лукашэнкі вельмі абмежаванае поле для манеўраў у сённяшняй сітуацыі. Яно вельмі абмежаванае, бо ўсе кантакты з амерыканцамі, яны цалкам залежаць ад таго, як будуць развівацца стасункі паміж Масквой і Вашынгтонам. То бок, калі будзе прарыў на гэтым накірунку, то ад гэтага выйграе Лукашенко, ён зможа яшчэ палепшыць стасункі з амерыканцамі. А ў сітуацыі ён паводзіў сябе асцярожна, але нешта ўсё ж такі атрымаў. У тым сэнсе атрымаў, я б не сказаў, што гэта вельмі такая важная, сур'ёзная рэч, але важная для яго асабіста. Гэта прызнанне. А прызнанне гэта вельмі важны капітал асабіста для Лукашенко. Важная еще история, знаете, какая, мне кажется? Вот Кондратович, министр МВД Литвы, вчера об этом говорил. Представители дальнобойщиков поехали в Беларусь и вернулись оттуда с претензиями к литовской стороне. Вы наверняка знаете этот факт, да? Он говорит, побывав там пару дней, они возвращаются с промытыми мозгами, говорят, нет, шары не летают, а грузовики, эти фуры стоят, потому что это мы, литовцы, как бы якобы не разговариваем с режимом. Ну, то есть, если люди из Литвы за пару дней приезжают назад с промытыми мозгами, что тогда говорить о белорусах, которые там живут каждый день в этой пропаганде? Вот что они думают про Запад, про это, да, про Литву, которая вот так себя ведет, про Польшу, которая... Да неважно. Вот что говорить о белорусах? Мне кажется, что это очень важная история, вот, которую поднял министр МВД Литвы, и она какая-то прям фатальная, нет? Ну, я не сказал бы, что она фатальная, в том смысле, я как человек, который очень давно интенсивно занимается пропагандой и тем, как пропаганда делается, и как пропаганда влияет, какое она оказывает влияние, она оказывает всегда влияние. То есть влияние, оно-то есть. Если вы встретите людей, которые живут, условно говоря, в таком обществе, как белорусское, я уже не говорю там, о какой-нибудь Северной Корее, остановимся именно на белорусском, на авторитарный режим с тоталитарными элементами, я бы так назвал бы, то если вы встретите в Беларуси людей, которые вам скажут, вообще вот вся эта пропаганда, которая там идет и льется из всех утюгов, выходит, что она на меня никаким образом не влияет, что я вообще этому никак не подвержен, но этот человек, мягко говоря, лукавит. Это то, что как он хочет представить. Она оказывает, безусловно, влияние.
поскольку она заставляет, то содержание, которое идет, оно заставляет задуматься. Ты можешь к этому относиться отрицательно, ты можешь относиться к этому положительно, ты можешь это воспринимать или отвергать, но так или иначе это содержание заходит. Оно заходит, и оно оказывает определенное влияние. Либо может что-то оставаться, и люди действительно перенимают эту пропаганду, либо они перенимают ее частично, либо они стремятся найти между строк что-то. То есть всегда влияние какое-то есть. Это что касается людей, которые живут в Беларуси. Но опять же, влияние сегодня есть, завтра пропаганда меняется или исчезает, и оно также быстро может исчезнуть. Тут вопрос, насколько оно долгосрочное, насколько оно эффективное. Советская пропаганда, вот если мы возьмем конкретный пример советской пропаганды, она считалась долгое время абсолютно неэффективной, и люди в 80-е годы, в ту же Горбачевскую эпоху, да еще и в брежневские времена раньше, они просто откровенно смеялись над этой пропагандой и говорили о том, какой бред они там несут, и как Нафталиново они это делают. А если вот мы сегодня посмотрим на поколение тех людей, которые сформировались и выросли в Советском Союзе, и где бы они ни жили, кстати говоря, многие из них могут половину жизни нати, это называется, да, нати. Да, могут половину жизни прожить на Западе, и если вы пообщаетесь с этими людьми, у меня много опыта общения с такими людьми. Я каждый раз я для себя отмечаю, как много советского осталось. И это советское, оно делает их восприимчивым к нынешней российской пропаганде или к нынешней белорусской государственной пропаганде. Теперь возвращаясь вот этим представителям дальнобойщиков. Но у них, естественно, свои интересы. У них свои интересы, они хотят, чтобы это все закончилось, чтобы фуры вернулись и прочее. Но они едут. И в этом смысле есть определенные параллели с их поведением и с поведением Джареда Кушнера и Стива Виткофа. Когда они едут, например, к Лукашенко в Беларусь, не к Лукашенко лично, а в Беларусь, к белорусским чиновникам или в Москву, они исходят, что они имеют дело там с людьми, у которых жесткая позиция, которая существует в рамках диктаторского режима, и они не подвинутся. Вот Лукашенко, у него имидж такого человека, он может сделать все, что угодно, у него нет моральных границ. То, что Литва себе позволить не может, например, взять просто конфисковать что-то. Это есть соответствующие юридические процедуры, чтобы вообще это шло. Да и общественная дискуссия может вести и по поводу санатория Беларусь, в Друзгиненкае и прочее. А вот Лукашенко, он может просто взять эти фуры и арестовать, и сказать, вот я так хочу, вот так оно будет. И когда вы имеете дело вот с таким типом правителя, который всегда пойдет дальше, чем вы, ваши моральные границы когда-то вам скажут «стоп, я дальше идти не могу». А Лукашенко всегда может пойти дальше, чем вы. И это его преимущество. И когда ты попал в такую систему, я думаю, что им весьма доходчиво объяснили, что должна сделать Литва, чтобы этот вопрос разрешился. И также дали понять, что в Беларуси они ничего не добьются. Что на позицию белорусских властей они не повлияют. Но эти люди возвращаются в Литву и начинают давить на то, на что они могут повлиять. Все-таки в Литве от общественного мнения зависит поведение правительства. И правительство, там парламент избираемый, там люди приходят к власти, там люди уходят от власти, и они хотят остаться у власти. Но вот поэтому им и приходится реагировать на общество и на его запросы. То же самое, почему, если возвращаясь в мою аналогию с Кушнером и Виткофом, почему они так активно давят на Украину сейчас, гораздо сильнее, чем на Россию? Есть эта версия о том, что им лично симпатичен Путин, и что они мечтают о больших сделках и о больших контрактах в России. Да, это все играет определенную роль, но их задача на данный момент достичь мирного соглашения. И они видят, что те, с кем они имеют дело в Москве, что эти люди не готовы на какие-либо компромиссы, что эти люди занимают жесткую позицию и не только словами, но и делами доказывают, что они готовы идти дальше, дальше и дальше. А с другой стороны, есть Украина, с их точки зрения более слабая, как и Европа, на которую можно надавить, которую можно принудить к компромиссу, поэтому принуждают к компромиссу того, кто к этому компромиссу более готов и более падок на компромисс.
Давайте просто в течение минуты, если это возможно, подведем какой-то итог. Итак, мы имеем Лукашенко, который уже открытым текстом говорит: верните нам эти пожарные машины какие-то. Я первый раз про эти пожарные машины слышу, честно говоря. Наколькі я разумею, гэта частка менавіта ягонага бізнеса сямейнага. То, што канфіскавала Літва, калі яны там ехалі в Африку, калі не помыляюсь. Да, в Зимбабве поставляли, да. Нормализуйте работу нашего санатория, где мы лечили детей Чернобыля. Они фактически отобрали у детей санаторий, говорит. Дальше, альтернативное правительство. Перестаньте поддерживать Тихановскую. Дальше. Прекратите деятельность этих всех боевых отрядов. Хоругви вот эти даже знаменитые, которые, как Лукашенко считает, содержат в Литве. В общем, он уже не скрывает своих конкретных намерений, мотивов. Вот, первый, второй он перечисляет, потому что в противном случае он не отдаст эти фуры. Да? И это похоже. А Литва, в свою очередь, рассматривает уже замораживание активов белорусских рассмотрит заморозку белорусских или конфискацию белорусских активов. То есть... Наколькі я разумею, яны гэтым санаторыям могуць кампенсаваць страты за фуры. Так. Чем все это кончится? То есть пока здесь как будто сейчас вот стол, на столе какие-то карты лежат, и все сейчас повышают ставки. Вот чем это все может кончиться? Вот эти пункты, которые Лукашенко привел, а там действительно была новая эта история Зимбабве, и особенно интересна эта компенсация за порт, за все это, что же все раньше так публично не озвучивалось, это вот как раз-таки отголоски его внутренней дискуссии с самим собой. Это те пункты, которые он хотел бы с Литвой на переговорах обсуждать. Причем в его случае он прекрасно понимает, что договориться будет сложно, но уже сам факт того, что подобные переговоры состоятся, это для него попытка войти в европейскую дверь, причем с ноги, выламывая ее. То есть он пытается не просто, чтобы перед ним эту дверь открыли, а вот поскольку ведет себя так ультимативно, он хочет эту дверь выломать и по принципу: вот я пришел, будете со мной вести переговоры. Также примерно он пытался и запихивать себя на переговоры по Украине. Пока не удалось совсем. В переговорном процессе он, видимо, никакой серьезной роли не играет. Пока тот путь, который я вижу, это путь эскалации. И Лукашенко своими заявлениями, я думаю, даже тех в Литве, кто говорил, что, наверное, да, это неприятно, очень неприятно, и это противоречит нашей политике, как это вообще будет все смотреться, которые говорили, что, может быть, все-таки надо с ним как-то поговорить, придется это делать. Но вот для них, для тех, кто хотел бы это сделать, это аргумент против них. Но есть еще, возможно, не все же переговоры могут быть открытыми. Я думаю, что Литва могла бы согласиться на закрытые переговоры. Но закрытые переговоры вы можете вести в том случае, если вы своему противнику, оппоненту доверяете. Если вы придете на переговоры, а белорусская сторона об этом раструбит сразу же, а Лукашенко же раструбил. Он же есть, недавний был этот пример. Это его знаменитая речь в заповеднике, по-моему, это было, где он Протасевича агентом белорусских спецслужб объявил, и одновременно там же... Да, так. И там же он раскрыл детали сделки или переговоров по судьбе Почобута. Уже тогда, когда вышла информация, мне, честно говоря, человеку, знакомому с тем, как работают спецслужбы, я как историк, я много занимался и занимаюсь коммунистическими, советскими, постсоветскими спецслужбами, прежде всего советскими, да и вообще всеми сделками, которые проводятся. Когда такие вещи озвучиваются, когда детали попадают в прессу, это первый сигнал того, что сделка не состоится. Эта сделка сгорела в этом случае. И он это сделал без какой-то надобности серьезной. Просто это была его реакция на то, что Польша решила тогда не открывать погранпереходы. И как мы видим, Анджей Почобут по-прежнему не на свободе. А уже прошло 1,5 месяца с момента этой речи Лукашенко. Так вот, они бы, может быть, и в Вильнюсе и пошли бы с ним на переговоры, и решили бы эти, может быть, вопросы как-то за кулисами. Но они очень боятся, что в какой-то момент он просто выйдет
если его не удовлетворят результаты переговоров, да и вообще, если ему просто захочется поговорить, выйдет и всю информацию раскроет. И тогда переговоры тайные Лукашенко, закулисные переговоры с Лукашенко, ну, я думаю, что в этом случае отставки правительства будет там не избежать, если эти процессы будут происходить закулисно. Так что проблема в том, что он сам пошел на эскалацию. Вопрос только в том, он отдает себе в этом отчет или нет, когда он продвигает эту идею переговоров так, как он продвигает. Если бы это было, все-таки выглядело более цивилизованно, ну давайте поговорим. Как он часто говорил, мы же соседи, давайте им вопросы. Но когда тебе говорят либо переговоры, либо без переговоров ничего не получишь, это то же самое, как он вел себя в 2021 году. Я вот, честно говоря, убежден, что для него вот этот сегодняшний конфликт с Литвой – это еще и месть за поражение в миграционном кризисе 2021 года. Тогда же было то же самое. Европейцы с ним не хотели разговаривать, пытались идти через Путина. В итоге им пришлось пересилить себя, и Ангела Меркель ему позвонила и вела с ним переговоры. И он там тут и компромиссы предлагал, и прочее. В итоге он ничего не получил. Его, говоря же его языком, обманули и развели на этих переговорах 2021 года. Но вот сейчас он хочет этого заставить. Вы будете со мной разговаривать. Что бы вам ни стоило, как бы вам этого не хотелось, я вас заставлю со мной разговаривать. Но вот сейчас и пытается. Эта эскалация может привести вполне к новым санкциям. Давайте крышку зменім тему. Пробачте, я так разумею, там колькі яшчэ часу у нас ёсць? Хвілін 3? Недзе 5 хвілін. 5, недзе 5. Учорашняя вечаровая навіна на нашай ніве. Зеленскі і ягоная гаворка. Заўтра мы перададзім ЗША мірны план. Што думаеце наконт гэтай сітуацыі, наконт гэтых абмеркаванняў? Думаю, что мирный план, это той мирный план, тая версия, якую яны перададуць, гэта будзе сумесна, то, что зробленае з еўрапейцамі. Я думаю, что гэта мирный план, які тэрытарыяльна будзе фіксаваць статус-кво на Донбассе, то бок тое, что Россия захапіла, застанецца под российским контролем, тое, что не захапіла под украінскім. Магчыма, будзе там узнята пытанне запорожской атомной электростанции, бо незразумела у рэшце-рэшт у канчатковым выглядзе, што гэта павінна быць, хто павінен ёй карыстацца, пад чым кантролем яна павінна быць. І там будзе гаворка ісці, канешне, пра еўрапейскія гарантыі бяспекі для Украіны і пра удзел еўрапейцаў у рэканструкцыі Украіны пасля вайны. Я думаю, што там прымальнага для России асабліва нічога не будзе, бо Украіна не гатовая тэрытарыяльна пайсці на тыя кампрамісы, хутчэй не на кампрамісы, на тую капітуляцыю, якую чакае Российская Федерация. Так что думаю, что ў бліжэйшым часам мы пачуем ад Трампа, а ён ужо пачаў у гэтым накірунку, вельмі шмат непрыемнага ў адрас Украіны і вельмі шмат непрыемнага ў адрас Еўропы. І он якраз таки, нават калі паглядзець на ягоную рыторыку ў дачыненні да Еўропы, яна нават куды больш адмоўная зараз, чым у дачыненні да Украіны. І Украіна, і Еўропа разглядаюцца ім як тыя, якія блакуюць, не даюць яму дасягнуць той здзелкі, якую ён так жадае. Вось. Што тычыцца, вось, напрыклад, той публікацыі, якая была ў Financial Times учора, пра тое, што Трамп жадае, каб усё было скончана да калядаў, каб баявыя дзеянні спыніліся да калядаў, я думаю, што гэтага не адбудзецца. Перамовы, вось такія, гэты так званы мірны, перамоўны, як заўгодна працэс, і он будзе працягвацца і далей, і пакуль абсалютна незразумела, чым ён скончыцца. Так што ў мяне тут сур'ёзнага аптымізму наконт гэтай новага плану няма. Я нават сыходжу хутчэй з таго, што Трамп яго адкіне і скажа, ну, глядзіце, ну што гэта такое? Гэта не крок наперад, гэта крок назад. Вось ёсць тое, што мы ўзгаднілі з расійскім бокам, давайте, як Кушнер і Вітков гэта рабілі мінулымі днямі, давай, Зеленскі, пагаджайся, а калі не пагаджы, бо не пагодзішся, ну, тады у цябе будуць праблемы, тады мы цябе будзем і ціснуць, і эканамічна, і палітычна, і можа...
Трамп может вот так сделать, чтобы окончательно убить Украину? Я не знаю, поставить какие-то ракеты Путину, как-то дать каких-то, ну, не знаю, что. Ну, я думаю, что он, может быть, бы и не прочь был бы помочь России, чтобы надавить на Украину, но он себе не может позволить политически, потому что все-таки его же проблема же в том с Украиной, что он бы с удовольствием бы закрыл глаза на все, что там происходит, Есть окружение, несмотря на да? всю эту риторику. Даже не окружение, но это будет восприниматься и в собственной партии, да и американской общественностью. Это будет восприниматься очень плохо, что вот ты делаешь сделки с Россией, несмотря на то, что война в Украине продолжается, а ты на минуточку ее столько раз обещал прекратить. Он будет угрожать, что перестанет поставлять вооружение. Он будет угрожать, что они перестанут поставлять данные. Он будет продвигать тему коррупции в Украине. Он будет продвигать тему выборов. Не случайно, что он взялся за выборы. Хотя тут немножко надо все-таки поправить. Тема выборов, которая прозвучала в его интервью подкасту «Политика», журнала «Политика», эту тему подняла журналистка «Политика». Это не то, чтобы Трамп ее поднял. Она у него спросила по поводу выборов. И, судя по всему, как она рассказывает о подготовке этого интервью, там не было так, что были какие-то заготовленные вопросы, которые Трамп хотел услышать. Трамп как раз-таки явился на это интервью, как она говорит, без всяких заготовок и сказал: спрашивайте меня все, что хотите. В этом смысле мы, наверное, увидели в этом подкасте «Политика» самого настоящего Трампа, который говорит то, что он думает, а не какими-то там заготовками разговаривает. То есть это давление на Украину будет, но украинцам не привыкать. Зеленский, он же демонстрирует это весь этот год, что давление идет, но он не ломается. Я думаю, что он не сломается и в этот раз, тем более, что у него есть поддержка Европы. Да, угрозы американские, они серьезные, но это не то, что американцы там по щелчку могут реализовать все, что угодно. Ситуация очень непростая для Украины. Безусловно, европейцы не в состоянии компенсировать все, что делают американцы. Но, с другой стороны, Дональд Трамп остается бизнесменом, и он хочет продавать это вооружение, которое через НАТО поступает Украине. Так что, несмотря на все эти угрозы и все эти желания, думаю, что переговорный процесс продолжится. Трамп из него, скорее всего, в ближайшее время, ближайшее, это может быть следующие дни, неделя не выйдет. А дальше могут возникнуть новые политические темы, и его внимание от Украины вообще может отвлечься. Может отвлечься, и Украиной больше не заниматься. Тоже не исключено. Ну да, там Мадурош надо еще сместить. Вот. Да. Спасибо, Александр, за ваше время, за разговор. С удовольствием. Да, до встречи на следующей неделе. Удачи. До следующей недели. Счастливо. Счастливо. Александр Фридман, историк, доктор наук и политический обозреватель, был в нашем эфире. Ну, что успели, то обсудили. Мы тут с Никитой переписываемся. Нам в чат пишет Евгений. А ти був, Олександр, у Малине? Не было. Здається, не був. Было б цікаво. Ну... У нас под капотом ведутся перамовы, и литерально тыдзень тому мы не замэчылись, потому что планавалася у Александра поездка ў Варшаву, але не адбылося. А у мяне з Нямеччынай все складваецца вельмі кепска. За там 5 гадоў існавання праекта, напэўна, один раз мы здымалі ў Нямеччыне, наша дырыжора Віталий Алексіёнка. И, в принципе, все. Тому вот у меня и Алексеевич тому мимо меня, якая жыве тому ў Берліне, і гэтак далей. Але трэба спрабаваць. Але Александр жыве ў Кёльне. Окей, без проблем. Это просто цікаво, что Кёльн, мы же с Микитом такие футбольные люди. У іх маскот у клуба, футбольного клуба Кёльн. Козел. И он на броуце стоит подчас матча. Да, козел. Ну, Батэ, помнишь, Батэ играли с Кёльном. Нормально играли, кажется. Так вот, я чему за козла это зачепился. Трамп же козел. Не в этом смысле. Хотя и в этом тоже. Но он же позиционирует себя как величайший президент всех времен. God. Американцы кажут так. Greatest of all times. И получается, что это God. А God в переводе с английского это... Козел. Если я козел, то моя жена. Ну ладно.
Давайте дальше пойдем. Никитич принес парочку новостишек тут каких-то, которые, может быть, нас даже отвлекут. Но мы начнем не с твоих новостей, Давай а с твоих. с моих, потому что в этой гостинице кто хозяин? Правильно. Ты. Давай. Вот так вот, негостеприимно. Я вчера просто рассказывал про ученого физика, который сгонял в РБ. Ну, как сгонял? Этот глагол был бы уместен, если бы он сгонял и вернулся. А он поехал в РБ и там присел. Сегодня еще новость. На этот раз айтишник, руководитель продукта многомиллионного IT-стартапа. Загаюн, да? А? Загаюн. Юрий Хромеев, пишет наша Нива, да. Вроде бы Загаюн. Неизвестно, когда задержали человека. Соцсети его удалены, в Телеграме он был онлайн очень давно. Судили в Минском городском суде за содействие экстремистской деятельности. Предполагает наша Нива, что да, возможно, это все связано с делом Гаюна. Это фотка из соцсети Хромеева. Это еще один кейс, который, ну, просто сколько можно уже орать, сколько можно вот так вот на ухо орать. Не надо ездить. Если ты нормальный человек, если у тебя есть образование, если ты живешь и работаешь в Европе, не надо ездить в Белоруссию, блядь, не надо! Ну, потому, ну, жалко, понимаешь, жалко. Мы же сколько не знаем всего. Это вот нашей Ниве стало известно, спасибо им. А сколько мы всего не знаем? Ну, вот кто сидит, кто там кто на химии, еще где-то, еще где-то, еще где-то. Узнаем какими-то вот такими маленькими кусочечками, а масштабов-то мы на самом деле не знаем. Вот эта вот мыслишка, когда, может, пронесет, пронесет, че я, Не, ну я разумею, што не вельмі аб'ектыўны ў нейкіх меркаваннях наконт гэтых навін. Ну, па-першае, аб'ектыўна ёсць рэчаіснасць, што чалавек быў бы больш карысны на волі і гэтак далей пасадзілі яго безумоўна ні за што. Вось я думаю, калі б у меня была магчымасць вяртацца ў Беларусь, ці вось гэтая думка, якая як чарвяк нейкі ў цябе падточвае тебя, ці я бы ёй скарыстаўся, што ну, там пролезу дзе-нибудь. Наколькі я разумею, это вельмі складаная экспедыцыя, калі ў Беларусь людзі едуць, не наўпрост звычайна людзі едуць, то бок гэта Польша, гэта Гданьск, гэта пераход, я так разумею, Калининград, гэта самалёт у Москву, і пасля нібыта на машыне ты пераязджаеш у, ну, наколькі я чуў. Почему? А что? Не, бывает такое, каб не фіксавацца там менавіта ты имеешь в виду именно с этой точки наўпрост зрения? лоб не сустракацца з беларускім памежнікам. Все довольно непросто, все вельмі кепска, и не ведаю, может быть, просто лянота меня бы припынила, и я бы никуда не поехал. Ну вот. Але тэхніка бяспецы, ну, я разумею, існуе нейкі там авось, але мне падаецца, што кіпот адсачыў все ж таки ўсіх. І соцсеткі, і гэтак далей, таму хутчэй гэта выключэнне, калі вы спокойно вяртаецеся з Беларусі, чым нейкае там правило. Слушайте, тут еще, знаете, что еще интересно? Вот мы видим айтишника, который вернулся и арестовали. Это одна из схем вообще работы нашей диктатуры. Да, вот айтишник вернулся. Ну, он не айтишник, да? Ну, неважно, то есть человек вернулся, его арестовали. Но что такое репрессии, да, и репрессивная машина? Это когда никто не может гарантировать себе безопасность. Никто. Арестовывают айтишника, арестовывают ученого, арестовывают члена вот этой вот комиссии по возвращению, арестовывают мента какого-нибудь, арестовывают бабушку, то есть арестовывают всех, вообще всех, чтобы каждый знал, что, ну, если уж там и этого, то, ну, конечно, меня-то что, конечно, могут. Буду сидеть тихо. Вот еще один яркий пример. На этой неделе в Могилеве 18-летнего паренька арестовали. Ему знаешь, что инкриминируется? Что? Отрицание геноцида белорусского народа. Вот есть такой прокурор... Мой артикул. Твой, да? Твой же. Ну да, «Загляни солнце», конечно. Все про это. Есть такой прокурорчик могилевский, Димка Прошка. Ну, Димон, сейчас ты поймешь, почему я его называю. И почему я говорю прокурорчик? Потому что прокурор — это же про юриспруденцию, да? Это про, я не знаю, как это называть, про сущность права, про защиту слабых от сильных, от бесправия, там, про соблюдение работы закона. А это прокурорчик. Это прокурорчик, да. Вот посмотрите, что он говорит по поводу этого дела. Пленочка довольно длинная, но содержательно интересная очень. Пожалуйста. Заместитель прокурора Могилевской области санкционировал применение меры пресечения в виде заключения под стражу в отношении 18-летнего могилевчанина. Ему инкриминировано отрицание геноцида белорусского народа.
По материалам уголовного дела обвиняемый в сентябре 2024 года в мессенджере Telegram в общедоступном чате от лица администратора разместил комментарий, в котором отрицал общеизвестные исторические факты, в частности, планомерное уничтожение немецко-фашистскими захватчиками и их пособниками населения БССР в годы Великой Отечественной войны и само существование генерального плана ОСТ нацистской Германии. По теме плана ОСТ. И какой комментарий был? То, что все это фальсификация Советского Союза. И вы сами так действительно считаете? Я считал до момента того, как меня задержали. И сейчас И сильно раскаиваюсь в этом. Действия молодого человека квалифицированы по части 1 статьи 130 со значком 2 Уголовного кодекса, санкция которой предусматривает наказание в виде ареста или ограничения свободы на срок до 5 лет или лишения свободы на тот же срок. Уголовное дело находится в производстве Управления Следственного комитета Республики Беларусь по Могилевской области. Заместитель прокурора Могилевской области санкционировал применение названной меры пресечения, исходя из обстоятельств преступления и личности обвиняемого. Вот, прокуратура Могилевской области. И «Желтые сливы» мне нравится, за пропагандистами слежу. Вот я вижу, как тебя крутит. Да. Ну, надо. Смотри правде в глаза, так сказать. Значит, «Желтые сливы». Говорит, и геноцида белорусского народа не было, и план ОСТ нацистской Германии выдумка. Вернее, говорил, пока в дверь не постучались правоохранители, которые разъяснили 18-летнему могилевчанину его исторические заблуждения. То есть парнишке 18 лет, парнишка начинает жизнь, парнишке в 18 лет, слава богу, свойственно заблуждаться, свойственно искать, свойственно... Сумневы иметь. И абсолютно. Заходить в какие-то такие дебри, из которых задача любого нормального общества его как раз-таки доставать. С помощью образования, да, какого-то там, не знаю, просвещения и так далее, так далее. Как мы достаем людей? Очень просто. Хуяк, вы слушаете «Маяк». 5 лет получи, посиди, подумай. Он, конечно, выйдет оттуда образованным человеком, яростно поддерживающим Александра Григорьевича и полностью убежденным в том, что план, ну вот во всем том, о чем говорил этот прокурор. Сколько раз ты в своей программе отрицал геноцид белорусского народа, дружище? Я думаю, что ну наўпрост фармулёвак такіх не было, але ну зразумела, што вся гэта праграма яна супраць цалкам лініі партыі. І вельмі мне, конечно, цікава, што ў выніку іх раз'юшыў менавіта гаспадар Панамаренко, савецкі дзеяч і неэтнічны беларус і гэтак далей, гэтак далей. Я вось пра што думаю, што, па-першае, маркер такой абсалютна савецкі, гэта канцылярная расійская мова. Яна же не чалавечая. Мессенджер Telegram інкрымінировал, бла-бла-бла-бла-бла. Как-то хацелася б, каб казалі прасцей. Ну, і яшчэ мне цікава, дзе тая швабра, якую яны беруць, каб записывать усе гэтыя відосы. То бок ён ставіць швабру, пасля на нее яны называюць прокурора, і вот пасля ён зачытывае свой гэты канцелярскі абсалютна тэкст, без чалавечны. То бок, ну, наўрад ці тут улічвался агулам чалавек у гэтай справе. Там нам в комментарии пишут, ну и за что же здесь сажать? Тань, ну вы серьезно? Ну вы серьезно? Ну... Либертас пишет, это плешивая говорит, не трожьте моих детей, а сам чужих детей калечит тюрьмами. Да? Есть такое тоже. Этот парень после отсидки будет еще больше ненавидеть режим. Мне падаецца, что проблема не такая, каб гэты режим адчапіўся ад яго, а ён бы мог хотя бы чисто фізічна яго ненавидеть, потому что, наколькі я разумею, з тым, што адбываецца зараз з палізняволенымі, што і ад іх не адчапляюцца пасля таго, як яны выходзяць. То есть не хапае таго, што ёсць 411 артыкул, які тебе можа ледзьве не ўсё жыццё пратрымаць за кратамі. Так і яшчэ, калі чалавек выходзіць, ну, сістэма працягвае цябе караць. Тому што яна как-то не выпраўчая, а она сапраўды карная. Карная, абсолютно. Парнишка, просто возвращаясь к истории, я, например, всей своей душой ненавижу совок, презираю его и не вижу никакой разницы между сталинизмом и фашизмом, гитлеровским фашизмом. Никакой разницы. Ну, разница есть. Сталинизм хуже. Потому что, я уже говорил об этом много раз, Гитлер четко, внятно формулировал задачи. Этих убиваем, идем и убиваем. Сталин был за мир во всем мире, но убивал не меньше, убивал миллионами. И вот этот который до сих пор же осталось, посмотри, они же тоже за мир во всем мире. И когда тебе 18 лет, и когда ты начинаешь в этом копаться, начинаешь приходить к каким-то для себя выводам, пониманию того, что, окей, фашизм и Гитлер — это страшные вещи, но вы, твари, были не лучше, вы были точно такими же.
Но вы пытаетесь представить историю так, как будто вы были лучше, как будто вы были на доброй стороне. Нет, так не было. И ты говоришь, так не было, подождите, вы убивали миллионами людей, лучших людей. А тебе говорят, мы убивали миллионами? Ну-ка на 5 лет поехал. И ты, вот да, то есть они подтверждают этим своим поведением, этими действиями, собственно, то, что они являются продолжателями этих НКВДистских традиций. Сидит этот прокурор, тварь эта, мразь, сидит за столом. Ну и что, действительно так думаете? Мы рыхтуем зараз интервью про коллективную... А у него, я прошу прощения, а у него дети же есть у этого прокурора? Ну и конечно есть, дети, внуки. Вот просто он задавал себе вопрос, глядя на себя в зеркало. Что я творю, блядь? Ты вообще задавал себе вопрос, прокурор? Что ты творишь? Это стоит твой сын. Как ты с этим живешь, мразь? Офицер, убейся, иди, блядь. На жаль, я думаю, што яму жывецца значна прасцей, Костя, чым табе са тваей складанай рэфлексіі. І вось на што я заходзіў, што мы вырашылі, даўно заходзілі, гады 4, і зрабілі інтэрв'ю мы з псіхіятрам на Маліну пра калектыўную траўму, анансуе. І сярод іншага, как бы, яго галоўная выснова, што дзяржава патрабуе ад цябе максімальна простай думкі. Вот все твои, Костик, складаныя вось гэтай думкі, рэфлексіі, жаданне справядлівасці, гэта не для нашай дзяржавы. Галоўнае, каб ты выконваў і гэтак далей. Таму гэты вот прокурор, про кого ты нам паказаў на колькі там 3 хвіліны, гэта абсалютна производная, па-руску кажучы, беларускай сістэмы. Ну і яшчэ адзін тэйк з таго, што я магу праанансаваць, гэта называецца структурным насіллем. Просто, то бок, што яно адбываецца весь час. І яно ніяк не рэфлексуецца. Окей, ёсць факт этого нейкага гвалта. Напрыклад, былі ў нас рэпрэсіі 30-х гадоў. Адрэфлексавалі? Не. Была у нас война. Что мы сделали с Великой Отечественной? Мы хорошие, они плохие. Мы прикрыли это великой бетонной плитой героизма народа. Да. Пасля, как бы, был так само развал Советского Союза, был 20-й год. Нияк не рефлексуется, и гэты гвалт становится часткой рэчаіснасці. При гэтым, безумоўна, вельмі цяжка там нешта развивать. Гэта супер великая проблема, у якой мы, на жаль, існуем. Да, не отрефлексировали. Это сущая правда. Не отрефлексировали. Именно поэтому очень важно будет отрефлексировать 20-й год и вообще лукашизм. Вот это вот будет, да, когда сегодня говорят про вот диалог, может быть, он и будет, этот диалог, на каком-то уровне. Конечно, без этого никак, потому что мы же не сможем... ты будешь жить на одной лестничной площадке с тем, кто тебя судил. То есть в любом случае этот диалог должен быть. Но не отрефлексировать этого, просто сказать, окей, Лукашенко подох, значит, мы вас... Стоп, играем дальше. Прощаем, да, играем дальше. Вот этого нельзя будет допустить. Просто нельзя, невозможно будет этого допустить. Хотя... Ладно, скажу про третий тейк, який я вынес со своей гэтай гісторыі. Ты кажаш про то, что там, умоўна кажучы, мы будем жить, то бок ты будешь жить пасля колькі 4-5 гадоў у Варшаве. Тейк спецыялістаў ад той же самой психотерапии, гэта тое, что не психотерапия, а психиатрия хутчэй. Гэта тое, что у тебя будзе не вяртанне домоў, а у тебя будзе яшчэ одна эміграцыя, по сутнасці. Таму что ты приехал з адной особой, пасля ад цябе атачэння, напрыклад, польская, патрабуе стаць другой асобай, а выніку нараджаецца нейкая трэцяя. Вось, і ты з гэтай трэцяй асобай прыязджаеш назад у Беларусь, і там уже іншы кантэкст. Я сегодня, и вот честное слово, я спал сегодня, и знаешь, когда засыпаешь, такое состояние пограничное, в состоянии, в котором шаман пишет свои песни, вот что-то такое приходит, какие-то мысли, которые вот ты думаешь, вот завтра обязательно надо оформить мысли, оформить. Знаешь, какая мысль сегодня приходила, когда спал? Что я принципиально не вернусь. Просто не хочу. Вот я вспоминал там Виталика, артиста, хороший парень, который поехал в Крым. Или там Сашу Немо, который был хорошим парнем, а сейчас он готов отсосать Лукашенко, чтобы концертик дали провести. Или там каких-нибудь, масса, Левадика Галыгина, да. Замечательный борисовский хлопец, который сегодня зигует. Я не смогу, я просто принципиально не хочу. Не хочу. Даже если все поменяется вдруг, и там сады зацветут. Не хочу, не поеду. Пошли нахуй. Вот так вот.
Это был официальный стейтмент Константина Каверина. Наконт чата пытаюць, где девушка ведущая. Я яе не з'еў. Яна становіцца лепей вучыцца, дзе яна вучыцца? В Лондоне. У Лондоне вучыцца. І таксама ажыццявіла сваю мару і схадзіла на матч футбольного клуба «Арсенал». Хорошо, что не в Бирмингеме. Не в Бирмингеме, да, потому что там они проиграли. Хорошо, давай, еще есть у нас там 10 с небольшим минут до встречи с Лесей Рудник. Дай какой-нибудь хороший нам, что-нибудь хорошего. Что ты там принес? После этой... Читаем. Заголовок наших коллег из «Зеркала». Ведущая ОНТ нашла отличное объяснение для фотографий с отдыха в Европе, но не учла детали. Что ты думаешь на контур этих фотографий, Константин? Ну, а что, симпатичная женщина? Угу. Вот слева фотография в студии, а справа фотография в Европе, очевидно, потому что по политике, по архитектуре, по ширине улицы. Где-то какой-то европейский город, не знаю. Я не ведаю, наколькі правильно, ці гэта нейкая фанабэрыстасць, ці гэта не нейкае снобства, але вось подписана фотография. Как правая, левая? Нет, вот эта фотография. Ага. Нам показывают зараз Ой, комментарии. я тебе скажу, где это. Это мозаика, это, скорее всего, испанская мозаика. Ну, такая она с арабским вот этим. Это юг Испании, это Малага. Это что-то такое ближе Гэта Барселона, к Валенсии. Гэта парк Гюэль. И вельмі характэрныя і пазнавальныя рэчы. Наколькі я памятаю, в Барселону ты летал с футбольным клубом БТ. Было. Вось. Сэнс у тым, што фотаграфія вось гэта, яна падпісана, фраза «Счастье любит тишину». Як вы разумееце, ніякай цішыні не атрымалася. Таму што вельмі дзіўна атрымоўваецца, калі чалавек працуе на дзяржаўным беларускім канале, дзе ён, безумоўна, крытыкуе усялякую там Европу і гэтак далей, а пасля пры аказіі, пры магчымасці ў гэтую самую Европу загніваючую ён шчасліва едзе. І запытваюць у жанчыны у каментарах, маўляў, людзі все разумеюць, есть дасведчаныя, зразумела, пальма в Бешенковічах не расце ўсё ж таки, так? І мозаікі такое не бачна. Іспанія, Барселона, а вядоўца адказвае, это ИИ. Погляди, вон написано. Это вось она посередине. Это ИИ, пишет яна. Рудаковское ТВ 2 дні тому. Это ИИ. Да нет, она шутит. Я не ведаю, пра што гэта. Можа быць, она жартуе. Можа быць, гэта гісторыя пра нейкую непамерную просто глупасць і гэтак далей. Але калегі з «Зеркала», чесць ім і хвала, па-руску кажучы, дапісались да спецыялістаў і на поўным сур'ёзе, магчыма, гэта не было таго варта, запыталіся ў людзей, якія працуюць з ЗАІ, з тэхналогіям, са штучным інтэлектам, ці магчыма такім чынам стварыць вось такую імітацыю. Сказано, што не. Вось все гэтыя тені і гэтак далей, гэта не падробіш. Што думаеш? Я думаю, что, во-первых, это Рудаковская. Рудаковская. Это женщина, тут важны тонкости, такие детали. Давай. Это женщина, да, она работает на ОНТ, но она ведет утро. Она коллега твоя? В известной степени, да, наша коллега. Понимаешь, она не критикует Европу, она не про то. Она про что? Она про всякую хуету. Типа там в Гонолулу вывели новый вид воробьев. Какую-нибудь такую чухню. Вот она вот про такое. Она не критикует. То есть это не Гриша, да, Озаренок, это не какой-нибудь муковозчик, это, она напрямую... Поэтому, мне кажется, здесь претензии не то, чтобы не прям не обоснованы. Они такие. Все ли работники там телеканала ОНТ ярые сторонники того, что Европа загнивает и что хорошо бы вообще ядерную бомбу сюда скинуть, чтобы никого здесь не осталось? Наверное, не все. Рудаковская, она одна из таких. Она вот такие люди, я считаю, они за добро, за мир во всем мире, чтобы только было хорошо. Посмотри на нее. Вот назад можно фотку первую показать. Это же божий человек абсолютно. Что ты хочешь от Рудаковской? Она ни дурного слова ни в адрес Европы, ни в адрес Лукашенко. Она вот все должны помириться, всем должно быть хорошо. Почему вы молчите насчет политической ситуации в Беларуси, не ушли с ОНТ?
Так что эти претензии, типа, что вот в Европу она критикует, и сама туда ездит. Да нет. Добре, ти лічиш, що новини нема. Не, есть. Я как бы, с одной стороны, да, я просто пытаюсь не то, чтобы я представляю, выступать адвокатом дьявола немножко сейчас. Чуть-чуть, чуть-чуть. Вот. Чуть-чуть. Совсем немножко. Вот мне тут скидывает шеф, что Погоди, давай іншу это покажи. она все-таки, она говорила, я отлично помню 90-е, поэтому буду делать все возможное, чтобы переворот не состоялся. Ну, значит, она поддержала лукашизм. То есть она... Окей, хорошо. Так, что еще? Є ще одна фотка, зараз тобі Ігор покаже. Ну, и что тут? Тур, Рябов. Ти критикував Олександра Глеба за те, що він фотографувався разом з пропагандистами? Но Глеб, это же другое, это совершенно другая сфера. Это другое, да? Нет, Расскажи, не другое, это расскажи. футбол. И он как бы вот, а она, в коллективе что? В коллективе. Нет, слушай, я понимаю, о чем вы говорите. Все понятно и ясно, да. Человек выбрал сторону. Просто к тому, что... Сейчас я тебе постараюсь свою мысль объяснить. Тобто, ти лічиш, що це занадто тенденційна подача? Смотри. Не, серйозно, гэта з'ява все ж таки, тому що обвинувачують усіх запар у тим, що там, мовляв, ви там лукашисти ці не лукашисти. Ёсць тонкі матэрыі ў гэтай гісторыі. Магчыма, не для ранішняга эфіра, але мне цікава твоё меркаванне. Нету острого клинча в этой, значит, в самой этой фотке, вот нету противоречия в фигуре, которая эту фотку делает, да, и, собственно, в самой фотке. Почему? Потому что если бы такую фотку сделал Тур Игорь или Гриша Озаренок или еще какая-нибудь... Это было бы хитара. Да, это был бы клинч между тем, что он говорит, да, и тем, что вот он делает. Это, она лукашистка, она поддержала лукашизм, но она никогда... Они, знаешь, как... Она лукашистка, но она может позволить себе отдыхать в Европах. Это скорее больше про цинизм, но кто сейчас не циник? Я думаю, у выніку, да, что мы сакцентаваліся крышечку не на тым, на чым сакцентаваліся наши коллеги, потому что там вот заголовок такой: ведущая УНТ нашла идеальное объяснение для фотографии с отдыха в Европе, но не учла детали. Так что так, я думаю, что вот история, за якой ты гэрнул, наконт того, что это ИИ, и она тут галоўная. Да, меня тут спрашивают: Костя, она ваша родственница? Так защищай. Офигеть. А кто-то пишет, что я сегодня зверина выпил вместо кофе. Мне падаецца, што сярэднестатыстычны каверы у нас сёння тут ёсць. Я кофейку... А что, нельзя кофейку со зверином вмазать? Как бы в чем проблема? Да. Ладно, у нас есть яшчэ навіны. Почему я... Слушайте, что... Давай. Окей. Давай перебивку. Понимаешь, я прошу прощения, меня просто поражает, когда, типа, чего ты вызверился? Потому что 18-летнего ребенка посадили за то, что он якобы отрицал геноцид белорусского народа. Меня поражает, почему вы не вызверились. Окей, давай. Pornhub подвел итоги года. О! Я могу, до речі, озвучивать? У нас ничего не будет с трансляции. Скажите мне, должно быть? мне, Это все нормально? лучшая тема в мире, это моя любимая. Окей. Pornhub подвел итоги года. По-русски читаю, потому что так само с зеркала читаю. Спасибо, коллеги. Белорусы по своим предпочтениям оказались в одной группе с испанцами и португальцами. Что мы любим? Вот у нас вот такая вот история. Анал мы любим. Анал мы любим, да. Я, калі шчыра, до конца не зразумеў менавіта, потому что менавіта разбіўкі на нас, вот менавіта на Беларусь, я так разумею, что праз 22 год, яе нема. Ёсць акцентацыя на России, зразумела, ёсць акцентацыя на Украине, что таксама зразумела, и таксама на поляках, это самые близкие до нас пэўныя тэрыторыі. Но як ты бачыш, что в России трансгендерное порно нейкім чынам дамінуе. Традыцыйна. Мне падаецца, что скрепы трещат. Просто трещат каждый день скрепы. Вранье, подтасовка, фейк, Нью-Йорк Таймс, я не знаю, как это назвать, фейк, что он там, CNN. Не может такого быть, чтобы воспитывали на протяжении 20 лет. Вкусы в Европе по-прежнему были разнообразными. Вот такая вот разнообразная Восточная Европа. В Восточной Европе и Великобритании больше всего смотрели МИЛФ.
МИЛФ – это сленговое слово, акроним, обозначающее сексуально привлекательную женщину, у которой есть дети. Это не обозначает возраст. 18-летняя тоже может быть МИЛФой. И анальный секс, отмечает сайт. Из Беларуси также Как чаще в эту всего... секунду нам режиссер сказал, что гостья к нам подключилась. Мы продолжим разговаривать про анальный секс после гостя. После гостя. Давайте перебивку. Еще же у тебя была новость, это хорошо, мне кажется, оно хорошо подойдет к... Она будет хорошим Это будет подводка. предварением, да, подводкой к нашей гости. Про соцсети. Интересно? Да, социальные сети в Беларуси. Кто и где проводит время онлайн в 2025 И что году? там? Это аналитический отчет Digital 2026 Беларусь. Он показывает, что социальные сети продолжают активно охватывать белорусскую территорию. Что меня удивило, что число активных пользователей соцсетей в стране достигло 7,64 миллиона человек. То есть 85% белорусского населения так или иначе задействованы в потреблении контента из соцсетей. Возрастная структура остается стабильной. 7,64 миллионов пользователей старше 18 лет. К слову, это интересный поинт, потому что, я по-русски говорю, цікавый поинт, потому что у Австралии зараз разгорается холивар наконт того, что детям до 16 годов заборонили користаться социальными сетками. России. Среди этих 7,64 миллионов пользователей старше 18 лет 45,3% женщины, 57,4% мужчины. Что цікаво, зараз разбивка и переходим до размовы. Лидером популярности остается TikTok. И его используют практически 7 миллионов взрослых белорусов. Второе место принадлежит Инстаграму, 3,9 миллионов. И более возрастная платформа Facebook сохраняет 685 тысяч человек. А шмурить, это такие великие лишбы и... Ну, мне цікаво, конечно, что наколькі заняпад адбываецца Фейсбуку, то бок калісь лічылася, што аднакласнікі гэта для стариков, теперь вот наколькі я разумею, што старыцца Facebook. И профессиональная сеть LinkedIn 1,1 миллион человек. Нишевые платформы X и новая соцсеть Threads имеют 176 тысяч и 533 тысячи пользователей соответственно. Давай переходить до гостя. Вось, давай, последнюю величку перапыночку уже мы долучим, так сказать, до нашей размовы Лесю Руднік, и у меня будет пытанничка вельми такое. Серьезно. Леся Руднік з нами, директорка Центру нових ідей. Доброї раніці, Леся. Привітання. Ну, ви працягваеце вывучаць узаемадзеянне дыктатуры з інтэрнэт-прасторай, да, і на вашым сайце не так давно з'явілася даследаванне, у якім прыводзіцца розніца паміж выкарыстаннем лічбавай прасторы ў Беларусі і Расіі, так? Чым адрозніваецца лічбавы концлагер Беларусі ад лічбавого концлагера ў Расіі? Ці, можа быць, я не так ставлю пытанне, таму што ніякага концлагера няма лічбавого ні ў Беларусі, ні ў Расіі? Ну, правакацыйна, але добра, што мы паспелі перайсці да гэтай тэмы перад вашай мінулай тэмы абмеркавання. У мяне быў час падумаць, настроіцца, пасмяяцца таксама. Я думаю, што тут галоўнае адрозненне ў тым, як дзяржава сябе пазіцыянуе і ставіць якія мэты. Да? Мы бачым у абмежаваннях, якія ёсць у інтэрнэце, мы бачым, як дзяржава сябе пазіцыянуе. У беларускім выпадку гэта задача кантроля у першую чаргу, то бок трэба ўсё закатаць, зацэнзураваць. Ну і крышачку з'яўляюцца праявы вось такой праактыўнай прапаганды дзеля таго, каб прасоўваць свае наратывы. У Расіі ўжо даўно мэта зусім іншая, і гісторыя таксама дзяржаўных медыя крыху іншая. Там яна заўсёды была звязана з маніпуляцыяй грамадскай думкай, і самі разумееце, калі краіна ўступае ў вайну і становіцца ініцыятаркай гэтай вайны, то людзям трэба гэта неяк тлумачыць. Таму як да пачатку паўнамаштабнай вайны, так і асабліва з яе пачаткам расійская машына прапаганды проста расце вельмі буйнымі тэмпамі, і гэта адбываецца за кошт і бюджэтавання, і нейкіх прыватных алігархаў, якім цікава развіваць медыасістэму. І рознымі спосабамі проста яны укладаюцца больш у крэатыў, укладаюцца больш у развіццё гэтай інфамашыны і ў тое, каб, па-першае, збіваць людзей з толку. Да? Мы ж ведаем, што у прапаганды задача не заўсёды гэта
распавесці сваю праўду. Часта гэта проста збіць арыентыры людзей і прапанаваць ім пасумнявацца ў нейкай інфармацыі, якая ёсць, напрыклад, у незалежных медыа. Таму тут задача у расійскай прапаганды доўгі час была зразумелая, і яна працягваецца. Гэта звязана з тым, у якой сітуацыі знаходзіцца краіна, і з тым, што людзей трэба шмат у чым пераконваць. У беларускім выпадку трэба проста пераканаць, што ў нас не будзе вайны, Лукашенко хорошы. Да? І як гэта хорошасць пазіцыянуецца, альбо праз тое, што ён милый дед, хочется сказать, милый такі старенькі чалавек, у которого там есть собачка, сын и все такое, вось гэтыя розныя картинки. А другі момант гэта то, што ў Украіне будзе, стабільнасць, да, вось гэта якую гэты чалавек гарантуе. І ў прынцыпе гэта тыя задачы, которые мы бачым. Мы зрабілі і учора прэзентавалі яшчэ одно даследаванне, якое мы працягваем, гэта маніторынг беларускай прапаганды ў Telegram. І што давайте мы да яго яшчэ дойдзем сёння, але вось вельмі цікавая тэма. Глядзіце, нам пишут у комментариях, Тата пишет, глядачка наша из Минску: приближаемся к цифровому лагерю Китая. Таракан уже все необходимое у них закупил. Так вось, калі я не помыляюсь, все ж таки Россия больш выглядае як модель китайская, а мы, беларусы, не, тому что китайцы яны якраз не закатваюць под асфальт усіх, хто там в интернете штосьці, а Беларусь закатвае под асфальт, так? То бок у этом основная розніца паміж нашим концлагерам і расійскім. То бок мы не по китайскому шляху ідем. І таксама у тэхналагічнай кампетэнтнасці, да? То бок беларуская прапаганда пакуль што не вельмі моцна працуе з тым, каб тэхнічна абмяжоўваць. Больш выкарыстоўваюцца законы, выкарыстоўваюцца розныя мінімальныя абмежаванні. Вось мы былі шатдаўны інтэрнэта, але гэта было вельмі кропкава. У расійскім выпадку гэта пастаянная гісторыя. Напрыклад, у гэтым годзе у ліпені было зафіксавана ў Расіі амаль што 3000 выпадкаў абрывання мабільнай сувязі, да, мабільнага інтэрнэту дакладней. То бок гэта пастаянная праца над тым, каб абмяжоўваць тэхнічна і тэхналагічна дасягі людзей да інфармацыі. Звычайна гэта таксама супадае з нейкімі рэчамі, звязанымі з, напрыклад, нейкі дрон прилетае ў маленькае мястэчка ў Расіі, тады рэзка прападае інтэрнэт. Да? То бок ёсць такія пэўныя патэрны, якія, зноў ж такі, я кажу, абгрунтаваныя крызіснай сітуацыі ў краіне, тым, што людзі могуць сумнявацца у палітыках, якія праводзяць улады. Вось і з гэтым звязана таксама той факт, што я казала раней, што галоўнае кантраляваць думку, галоўнае кантраляваць насельніцтва. Пры гэтым таксама кейс з хлапцом, які мы до того, як ви з'явилися у нас в ефірі, ми розказували у Могилеві, арештували 18-гадового хлопця, який там отрицал Холокост. Да, Холокост был. І ось беларуская модель, гэта не про то, каб стварыць альтэрнатыўны пункт гледжання ў Тэлеграме, той сам там нейкі канал, типа загляне лукашысцкае сонца і тлумачыць хлапцу 18-гадовому, што ўсё не так, як ты там дзесьці чытаў, думаў, а прасцей взять і пасадзіць на 5 гадоў. Гэта шлях лукашызма, што тычыцца менавіта сітуацыі ў інтэрнэце. Гэта ж наглядны прыклад. Плюс-мінус так, але ў кітайскім і ў расійскім выпадку гэта было б там штосьці ў кшталту, каб гэты хлопец мог прысутнічаць у інтэрнэце, то яму трэба было прайсці, азнаёміцца з правіламі, так, ведаць, пра якія тэмы можна, пра якія нельга. І, ў прынцыпе, калі б ён парушаў нейкія межы, можна было б хадзіць вось па гэтай мяжы і штосьці распавядаць. Але, зноў ж такі, кітайская мадэль, яна нашмат больш складаная. Я ж кажу, гэта тэхнічныя рэсурсы розныя, гэта, зноў ж такі, людзі, у якіх працай з'яўляецца проста цэнзураваць контент, знаходзіць яго, штрафаваць людзей, якія парушаюць правілы. У Расіі таксама, вы ведаеце, ёсць і гэты Роскомнадзор, который нават платформы велізарныя замежныя штрафуе за то, што там размяшчаецца розны контент, які не падабаецца ўладам. І шмат якіх праяваў. Але я думаю, што самая галоўная розніца гэта, зноў ж такі, тэхнічная кампетэнцыя. Да? То бок, это вось гэты пастаянны шатдаўны, гэта перанакіраванне трафіка, ремаршрутизацыя, то, што называецца. І гэта грошы, таму што у расійскай прапаганды і у Кітаі таксама вось гэтая інфармацыйная сістэма, яна вельмі моцна фінансава заряджана. Гэта адрозненне
адрозніваецца ад беларускага. У Беларусі, дарэчы, крышку меншы бюджэт на прапаганду, чым раней, менш каналаў, менш журналаў, якія з'яўляюцца дзяржаўнымі. Крышачку ў параўнанні з мінулым годам зменшылася колькасць дзяржаўных перадач, дзяржаўных журналаў. У Расіі ў той жа час, напрыклад, бюджэт на прапаганду на наступны год запланаваны значна вышэйшы, чым у гэтым годзе. Ледзь не 2 мільярды даляраў там яны яшчэ дадаткова на гэта выдаюць. Таму 1 вось мільярд такая... Салаўёву. Ну так, там же ёсць яшчэ складанасці ў тым, што ёсць Салаўёў, а з іншага боку ёсць цэлыя вось сеткі, якім валодаюць там розныя алігархі, блізкія да ўлады. І гэта зусім іншая сістэма як бы распаўсюду гэтай прапаганды. Там і блогеры прысутнічаюць, і нейкая канкурэнтнасць нават прысутнічае. У нас, у прынцыпе, канкурэнцыі няма. Тут, дай Бог, знайсці кагосьці, хто гатовы будзе публічна казаць пра дасягненне рэжыма і пра тое, які Лукашенко хорошы. То бок можна казаць, што беларуская прапаганда ўсё ж таки лічбавая нават прапаганда, у якую шмат высілкаў аддаецца, на якую яна такая нягеглая. І калі параўноўваць з суседзямі ўсходнімі, то, безумоўна, яны працуюць на больш высокім, больш прафесійным узроўні. І больш эфектыўны. Я думаю, што гэта вельмі правільнае слово, да, нягеглая, класнае, па-першае, беларускае слово, па-другое, думаю, реально класна адлюстроўвае рэчаіснасць. То бок гэта сапраўды ёсць нейкая спроба, але пры гэтым яна быццам бы не вельмі ўдала выглядае. Ну, давайте не будем забываць усё роўна пра тое, што ёсць частка насельніцтва, которую мы можам думаць, што усе гэта бачаць. Усе бачаць, наколькі гэта нягегла, наколькі гэта часам недарэчна і смешна, але штосьці ж адбываецца ў краіне, што мы бачым, ёсць і зрух па пэўных там, вось у мінулым даследаванні, апошнім даследаванні Chatham House, па пэўных пазіцыях ёсць зрух не ў найлепшы бок, датычна там падтрымкі Расіі, напрыклад, ці падтрымкі ўладаў. Таму давайте вось не будзем просто казаць пра то, што гэта цалкам неэфектыўна і зусім глупа, таму што ўсё ж такі нейкая аўдыторыя і нейкі ўплыў, верагодна, ёсць. Але вось Костя задае пытанне, ці эфектыўна. Я думаю, што гэта важны момант, пра які трэба сказаць, што як даследчыцкая супольнасць, да, то мы пакуль што не навучыліся вельмі граматна падыходзіць да вывучэння вот такой эфектыўнасці гэтай прапаганды, так, то бок ёсць пэўныя метады, але пакуль што вось каб дакладна сказаць, што вось столькі-то адсоткаў беларускага насельніцтва пастаянна спажываюць прапаганду і лічаць яе эфектыўнай, да, вельмі складана. Увогуле медыа спажывання гэта вельмі складана, але датычна прапаганды ў такіх умовах вельмі складана вывучаць вось менавіта гэтыя эфекты. То бок мы бачым, што ёсць аўдыторыя, адначасова мы бачым, што ёсць слабая рэакцыя на контент у там фармаце каментароў, эмоджы, але мы не можам дакладна сцвярджаць, што ніякага ўплыву яна не мае. Ну, канешне, глядзець на лічбы, якія ёсць вось у незалежных медыа і у беларускай прапаганды, розніца вялікая. І я закіну апошні тады вось такі момант, які нідзе мы не публікавалі, але я паглядзела вось наўмысна лічбы, параўнала. Наконт параўнання Расіі і Беларусі, напрыклад, беларускія незалежныя медыа па розных ацэнках, вось учора глядзела свежае даследаванне, дасягаюць каля 21% насельніцтва ўнутры краіны. У Расіі гэта лічба ад 6 до 9%. То бок, самі разумееце, што вось вам і адлюстраванне, да, што беларусы нашмат больш часта спажываюць контент, які робяць незалежныя медыа, і ўвогуле гэта вельмі добрыя лічбы, калі, па-першае, параўноўваць з Расіяй, а па-другое, калі улічваць увогуле сітуацыю, у якой беларусы знаходзяцца і спосабы, якімі яны дабіраюцца да гэтага контента. Ну і зноў ж такі падкрэслю, гэта лічбы ўнутры краіны. Падаецца, это ачмурэнныя лічбы, прабачце, таму што я лічыў, што яны значна, я лічыў, што на ўзроўні расійскіх, але 21% беларусаў краіны карыстаецца паслугамі незалежных медыа? Так, гэта было адно з апошніх даследаванняў iScience, яно апублікавана на сайце, так, і там вось, слухайце, вось калі браць просто без кантэкста, можна падумаць, што, ну, окей, 20% унутры краіны, да? Не, ну, гучыць такое сабе, у вакууме, пагадзіся, толькі 21, так, да? Але як толькі мы ідзем у параўнанне, напрыклад, з Расіяй, адразу карцінка выглядае зусім па-іншаму, да? І гэта
добры аргумент, які, мне падаецца, можна як бы выкарыстоўваць розным актарам. Это важны момант. Ты пачынала распавядаць нам пра прапаганду менавіта ў самым папулярным месенджеры ў Тэлеграме. Чаму гэта адметная рэч? Таму што, мне падаецца, першы момант. Тэлеграм стаў платформай, у якую прапагандысты прыйшлі не так даўно. Большасць каналаў, якія мы вывучаем, былі створаныя ў 21-м ці нават пазней. За выключэннем некаторых каналаў, якія з'явіліся там да 20-го года. Але Тэлеграм сапраўды не быў пляцоўкай прапаганды, і ўжо пра гэта шмат пісалі, не толькі мы, але тут такая ёсць гіпотэза, што улады пайшлі туды, там, дзе быў народ. Да? То бок у 20-м годзе Тэлеграм быў пляцоўкай для незалежнага контента, для альтэрнатыўнай палітычнай пазіцыі, для мабілізацыі. Ну і потым дзяржава пабачыла, што проста можна, канешне, ўсіх пасадзіць, але таксама можна туды пайсці не толькі, каб сачыць за людзьмі, але таксама, каб там паціху прасоўваць свае наратывы, і вось там з'яўляецца акурат вялікая колькасць розных аўтараў, которых вы не пабачыце на тэлебачанні, але гэта людзі, некаторыя з іх адыгрываюць важную ролю. Да? І там ёсць... Пробачьте, это такая есть знакомитая супольность у России, Z-блогеры, так? А у нас такие L-блогеры, так? Правильно? Так, можна, конечно, сказаць, але я думаю, што гэта крышачку адрозніваецца, бо Z-блогеры ўсе аб'яднаныя адной ідэалогіяй, адной такой ідэі, великая там вайна, спецоперацыя. А у нас Бондарова за русский мир, там Азаронок за... Нема пагаднення. Ага. Менавіта, у нас крыху розныя каштоўнасныя праявы ёсць у гэтых блогераў. Цікава было б таксама гэта павывучаць. Мы асабліва ўжо ў рознасць паміж імі не заглядалі, мы глядзелі на колькасць як бы найбольш часта ўзгадваемых наратываў, пра што яны пішуць, якія тэмы іх найбольш цікавяць, як яны аднаго рэпосцяць і якая сувязь ёсць паміж вось гэтай сеткай беларускіх прапагандыстаў у Тэлеграме і таксама расійскімі вось гэтымі Z-каналамі. Я магу адразу сказаць, што гэта для мяне было самае цікавае ў нашым даследаванні, самы цікавы вынік, што мы не пабачылі вельмі вялікай вось сувязі праз рэпосты, праз фармат рэпостаў, да? Каб беларускія прапагандысты рэпосцілі Z-каналы. І там ёсць вельмі малая колькасць рэпостаў, якія яны робяць з расійскіх каналаў, і большасць гэтых каналаў не ўяўляюць сабой такія папулярныя Z-каналы. То бок гэта нейкія рандомныя маленечкія каналы, якія там ёсць, і там літаральна вельмі мала рэпостаў, проста дзесяткі рэпостаў усяго за ўвесь год. І большасць, самая папулярная крыніца рэпостаў для вось гэтых каналаў гэта пул первага. То бок зразумела, пра што тут гаворка, яны проста як бы падтрымліваюць. Так, беларускія медыа, дарэчы, таксама надаюць шмат увагі, таму што адбываецца вось там і карцінкі, ведаеце, там розныя медыа крытыкавалі за абложкі з Лукашенка і гэтак далей, но падаецца менш стала гэтага. Але што не рабі, людзі адклікаюцца на вобразы і Лукашэнкі, і на яго цытаты і гэтак далей. І гэта здараецца, калі ў краіне няма іншых герояў, няма іншых селебрыці, якія аднолькава любяць і бесяць аднолькавую частку насельніцтва, вялікую частку насельніцтва. Слухайте, я дагэтуль не разумею, чаму гэтая саюзная дзяржава, гэтая краіна, якая адное, чаму яны дагэтуль не гарманізавалі ворагаў народу. Глядзіце, у Беларусі гэта экстрэміст. Вы самі кажаце, не так часта рэпосцяць, Тэлеграм і так далее. І вось глядзіце, вельмі такая паказальная рэч. У Беларусі у інтэрнэце мы хто? Экстрэмісты. Гэта гучыць даволі страшна. Гэта і ёсць страшна. А ў Расіі хто? Інагенты. Інаген, ўсё ж такі не экстрэмізм. Чаму дагэтуль не гарманізаваная гэтая прастора ворагаў народа? Слухайце, як не гарманізавана? Спісы амаль што аднолькавыя. Да? То бок ёсць жа ідэя... А за розшуку расійскай, у якой беларусаў да халерыча, наколькі я разумею. Так, абсалютна. То бок проста назвы розныя?
Я думаю, что, конечно, ёсць розніца. Давайте вот просто нават не пра назвы калі. Інагент яшчэ не значыць, што вы павінны завтра з'ехаць з краіны і вам увогуле няма ніякай вось прасторы штосьці казаць. У інагентаў ёсць вось гэтыя припіскі. Калі яны напісалі припіску на 10 радкоў пра то, што этот матэрыял произведён, і там пачынаецца вось гэта. І спакойна працуе. То яны спакойна працуюць, то яны могуць карыстацца, і хтосьці з гэтых блогераў ездзіць у Піцер, у Маскву, там робіць свае інтэрв'ю і гэтак далей. Я не кажу, што у іх нашмат лепшая сітуацыя, ўсё ж такі за год вырасла колькасць журналістаў, которые затрыманыя ў Расіі, моцна вырасла колькасць інагентаў, у іх ёсць маленькія выданні, напрыклад, там Комі Дейлі, которые былі прызнаныя увогуле тэрарыстамі, таму што ў іх ёсць вельмі моцны ціск на такія этнічныя выданні, на такія маленькія выданні ці арганізацыі, якія нейкім чынам асвятляюць жыццё меншасцяў нацыянальных ці пра канкрэтны рэгіён кажуць. Ну вось то бок у іх таксама тэрарысты ёсць, і некаторыя медыявыданні вось упершыню ў гэтым годзе былі прызнаныя па факце тэрарыстамі. І гэта таксама вельмі сур'ёзныя рэчы. Ну і давайте не забываць пра тое, што з верасня гэтага года у Расіі забаронена шукаць контент, які робяць незалежныя медыа, которые прызнаныя ці экстрэмістамі, ці тэрарыстамі, то бок то, што называецца запрещенный контент, забаронены гэты контент, яго нават спажываць нельга людзям, то бок за гэта можна атрымаць сур'ёзнае нейкае крымінальнае пакаранне. Таму беларускія тиктокеры, якія дагэтуль ходзяць па вуліцах Мінска і задаюць пытанні пра мову, гэта все пакуль што вельмі добра, і гэта у адрозненні ад рускай сітуацыі, расійскай сітуацыі, гэта яшчэ не такі концлагер. Таму гэта два концлагеры, проста яны працуюць па-іншаму. У іх розныя правілы. Алеся, ці ёсць нейкія дадзеныя пра TikTok? Таму што велічэзная проста колькасць людзей яго спажывае. Мне не так даўно, калі я знаходзіўся на тэрыторыі Польшчы, чамусьці Чамаданова на мяне распаўсюдзілася нейкім чынам. Што адбываецца менавіта там, у гэтай сацыяльнай сеткі, якая сапраўды для беларусаў народная, больш за 7 мільёнаў карыстаецца ёй? Хочется вельмі пра гэта паразмаўляць з пункту гледжання даследаванняў, але няма такіх даследаванняў свежых. Мы рабілі калісьці там год назад, а вы самі ведаеце, што TikTok развіваецца вельмі хутка, то бок там адзін месяц адно адбываецца, другі месяц ужо зусім іншыя прагляды, зусім іншая расстаноўка сіл па факце, то бок нейкія каналы вылетаюць, растуць, нейкія знікаюць увогуле, з'яўляюцца новыя крыейтары, которых ніхто ніколі не бачыў у фармаце там тэлеграм-канала. Вось, на жаль, мы не сашылі ў гэты раз за TikTokам, але абавязкова будзем это рабіць, і магу сказаць, што TikTok, вы самі распавядалі пра статыстыку, пра то, што вось TikTok вельмі актыўна спажываецца ў Беларусі. Давайте яшчэ не забываць пра тое, што вельмі складана ў TikToку знайсці усіх абсалютна папулярных там блогераў і контент-крэйтараў, і вось так вось сістэматычна, і ўсіх рэпрэсаваць, цэнзураваць ці затрымаць. Это таксама не так лёгка для дзяржавы, таму там ўсё ж такі ёсць прастора крыху развярнуцца, крыху прасоўваць розныя наратывы. З TikTokам таксама працуюць беларускія незалежныя медыа і актыўна яго выкарыстоўваць, каб вось нейкія тэзісы туды закідваць. Ну і таксама, што важна сказаць, это прастора там, дзе жывуць шмат індывідуальных контент-крэйтараў, які ніяк не звязаны ні з якімі медыа, ні з якімі палітыкамі. І яны, то, што называецца, іх вельмі любіць платформа, таму што гэта вельмі такі шчыры контент, так, шчыры, просты, зразумелы народу. Ну вось, як Ігор, які бухой идет домой. Вот прикладно так. І якому уже пагражае Грыша Залёнак. Ну, конечно. Слушайте, я хотел запытаць яшчэ, прабачце, што вось про TikTok і про гэты шчыры контент, а нам написали тут у комментариях, что TikTok выглядает такой выспачкой свободы у Беларусі, і год тому так было, і насамрэч дагэтуль застаецца, таму што все больш і больш з'яўляецца тиктокераў, ну, людзей, якія здымаюць для TikToku, якія нібыта паціралі страх, так бы мовіць. То адкуль іх столькі? Чаму гэта так працуе? Яны на што разлічваюць, калі яны выходзяць з крытыкай, ну, няхай не наўпрост Лукашенко, ну, але мясцовых уладаў, ці ўвогуле нейка
там становішча ў краіне, там, люди крытыкуюць, цэны ім не нравятся, тое, сёе. І я, напрыклад, выйдзі у Фейсбуку напішы. Не. А ў TikTok можна нібыта. Чаму так адбываецца? Я думаю, эффект простый. Люди, которые карыстаюцца TikTokом, не моцна цікавяцца беларускай палітыкай. То бок ёсць, канешне, я кажу пра масу, да, галоўная маса, я думаю, людзей не моцна цікавяцца палітыкай. Яны адключыліся ад павесткі, яны ведаюць, што нельга клікаць там на штосьці падазронае ў Тэлеграме, трэба думаць, куды заходзіш, у які стрым у Ютубе. І увогуле насельніцтва, як мы бачым таксама па розных сацыяльных пытаннях, моцна дэпалітызаванае. Не таму, што яны хочуць, іх зусім не цікавіць палітыка, проста яны ўзялі дыстанцыю ад палітыкі на той момант, пакуль гэта небяспечна, нереальна, да, то бок палітыкі сапраўдна няма. Вось адпаведна, я думаю, праз гэта ствараецца такі эфект. Людзі хочуць дыстанцыявацца і крыху забываюць, што можна, што нельга. Яно недзе інтуітыўна ёсць, але быццам бы бачуць, што вось у TikToku ёсць розныя блогеры, розныя фарматы, розныя каналы. Я учора асабіста хадзіла у TikTok, каб паглядзець рэпост, моя подружка зрабіла з вашай перадачы, з нашага эфіра «Апошні вечар». Я здзівілася, таму што яна ўвогуле не спажывае контент беларускіх незалежных медыа, але ён дабежаў сюды да Швецыі, да, вось, і яна зрабіла гэты рэпост, я просто адкрыла відэа паглядзець. Я хваляваўся, што яна ў Беларусі, Леся, гэта было як драма толькі што для мяне, думаю, не дай Бог, яна ў Мінску гэтай сяброўкай сядзіць. Окей, што далей? Не, у Швецыі. Далей, я адкрываю гэты відос, гляжу яго літаральна вось там 30 секунд, іду далей, і ў мяне адкрываецца лента, просто ператвараецца з маёй, как бы, звычайнай ленты у змагарскую, блогераў з Мінска, у нейкіх людзей, якія там распытваюць пра адзенне ў Мінску, у іншых, которые там вось просяць перакладаць словы і гэтак далей. І вы ж ведаеце, як працуе платформа, то бок адно відэа, і яно літаральна пачынае як варонка раскручвацца, і ўсё больш і больш закідваць вось гэтага контента. І адпаведна, калі ты заўсёды адклікаешся на гэта, не пралістваеш, глядзіш, так працуюць алгарытмы, зноў жа такі, платформа рэагуе, і спажываючы такі контент можа стварацца ўражанне, што окей, гэтыя людзі публікуюць, гэтыя публікуюць. Можа быць, можна і мне што-небудзь апублікаваць. Таму мне падаецца, што проста пакуль платформа існуе, яна дасяжная, а я думаю, што яна будзе дасяжная, таму што заблакаваць TikTok беларускім уладам будзе вельмі складана. Гэта, лічыце, як трэба атрубіць інтэрнэт па ўсёй краіне, да? То бок гэта даволі складаны працэс. Стратэгію паглядзіце, захоўваецца гэта прастора для такой вось большай свабоды. Яна захоўваецца, але давайте вернемся до таго, з чаго мы пачалі. Вы кажаце, што ў Беларусі гэта мадэль закатаць пад асфальт, так? Так. Яна больш такая Але TikTok мы бачым, што тут выглядае, што... Ты верыш ты ў рэвалюцыю праз TikTok? Не, выглядае, што і не закатаеш. Я бачу такіх тиктокераў у Беларусі, унутры краіны, у якіх там, не шмат, там, 2000 лайкаў, там, ці 800 лайкаў. Але на такія рэчы кажуць, за которые, не тое, каб закатаць у асфальт, будь я лукашыстам, я б расстраляў бы ўсю сям'ю яго. Таму што ён кажа, што вось наверху сидит чалавек, который не понимает, вы толькі думаеце, што ён усё это разумее, ён усё разумее, але нічого не хоча рабіць, для яго важна толькі ўлада, і ён это знаходзіцца ў Беларусі, гаворыць. Я хацеў яго эфір прынесці, потом думаю, не, я ж падставлю чалавека. Нехай ніхто там яшчэ з праваладных не ўбачыў, і дзякуй Богу. Так вось я до того, як будуць сябе беларускія ўлады паводзіць з TikTokам, ці будзе гэта пад асфальт, ці ўсё ж такі прыйдзецца цэнзураваць сябе нейкім чынам в этэры TikToka.
Костя, я хотела сказать, что я не помню эфира там, где ты никого не хотел расстрелять, ці гэта метафора не гучала, но это окей. Працягнем далей про TikTok, як закатаць, не закатаць. Я думаю, что беларускія ўлады, конечно, будуць спрабаваць штосьці зрабіць, але это даволі складаны працэс. Як я уже сказала, тэхнічна гэта для ўладаў складана. І я думаю, что гэта асноўная прычына, чаму пакуль што мы бачым контент у TikTok, да, больш-менш свабодны. То бок гэтых контент-крэатараў вельмі складана адсачыць, таму што калі умоўна алгарытмы вось гэтых уладных цэнзараў не настроеныя на тое, каб шукаць вось такі контент, да, то, не трапляецца просто, міма алгарытмаў залетае, напрыклад, то ёсць шанс, што просто праз гэты фільтр ўсё роўна некаторыя блогеры там не праходзяць, да, то бок яны застаюцца у прасторы, іх ніхто просто не заўважыў. Да, это першы момант. То бок іх больш складана знайсці, па-другое, іх больш складана будзе цэнзураваць, таму што зноў жа такі адключаць усю платформу гэта затратна, да, таму што вы ведаеце, што вось мы раней, падаецца, размаўлялі ў нейкіх эфірах пра гэта, што для краіны адключыць інтэрнэт каштуе вельмі дорага. То бок гэта мільёны даляраў, таму што адключацца ўсё, і банкаўскія сістэмы, там і ўсё астатняе. Таму гэта вельмі радыкальная мера, якая хутчэй за ўсё ім не патрэбна. Таксама Лукашенко не Трамп, да? Ён не можа сказаць, што вот адключаю платформу, гэта не Трамп пачаў, але не амерыканскія ўлады, да? Не можа сказаць, я адключаю гэту платформу, калі вы не пагадзіцеся там на правілы А, Б, С, да, і каб платформа сказала, што окей. Тому што для TikTok Беларусь гэта не неверагодны рынок, да, то бок калі што згубіць яго, не стане вялікай страты для платформы. Это кепска, але не крытычна. Таму таксама платформу шантажаваць не атрымаецца. І адпаведна, што застаецца, калі ты не можаш блакаваць, гэта спрабаваць працягваць знаходзіць гэтых людзей і іх неяк сажаць і гэтак далей. І пра рэвалюцыю ў TikTok, я думаю, важны момант. Я думаю, што ва ўсяго ёсць свой шанец, ва ўсяго ёсць свой момант. Зараз я не думаю, што існаванне нейкай платформы можа справакаваць нейкім чынам рэвалюцыйны настрой. Да? Просто ёсць недовольство, ёсць людзі, которые дзеляцца больш адкрыта, вось, напрыклад, у TikTok сваімі пазіцыямі. Але гэта вельмі складаная сітуацыя, у якой просто разлічваць, што просто існаванне нейкай платформы, да, вось гэтага спейса для свабоды слова можа стварыць рэвалюцыйны рух само ў сабе. Да? То бок трэба, каб некалькі тут фактараў сышліся. Я не вельмі тут люблю прагназаваць, таму што вы ведаеце, што рэвалюцыя это, як правіла, не тое, што здараецца запланавана. Звычайна гэта штосьці, што здараецца даволі хутка і нечакана, абсолютно. Просто трэба некалькі фактараў сышліся, і платформа існуючая. Тут, канешне, важна, далёка не галоўная, не цэнтральная. Леся, што думаеш наконт Threads? Ці вы даследуеце гэта? Таму што апошні хайп, які мы маем з тым же самым іграм, ён здзейсніўся менавіта там. Наколькі я разумею, што платформа, у прынцыпе, даволі актыўна развіваецца. А ўсё, што не хайп, усё Threads. Вось я заўважыў апошнія месяцы. Всё, што дзе хайп, там Threads. Так. Вось якая будучыня ў гэтай платформы? Я думаю, што трэба даследаваць. Мы яшчэ не даследуем, але мы ўжо паціху прыглядаемся, таму што гэта неверагодная цікавая інфраструктура. Это, ведаеце, гэта як TikTok SMS-кай. То бок табе не трэба доўга думаць пра ідэю контента, рабіць сцэнар, выставляць там, хтосьці рэальна выставляе святло ці штосьці яшчэ там, альбо запланаваць, што ты будзеш казаць, думаць, як ты выглядаеш і гэтак далей. Ты просто дастаеш тэлефон і штосьці пішаш, да, і дзелішся як сябра з сваім кам'юніці нейкім тэкстам. Таму гэта класны феномен, ён яшчэ больш шчыры, яшчэ больш такі для народа, да, у тым сэнсе, што людзі рэальна пішуць тое, што думаюць. І, конечно, я думаю, там ёсць контент-крэатары, якія прям вельмі прадумваюць стратэгію, што яны напішуць, як раней вось людзі ў Твітары рабілі з такой экспертнай супольнасці. Але шчырасць і фармат Threads, я думаю, што вельмі унікальны, вельмі цікавы.
і дакладна зразумела, што будзе расці. Гэта платформа ўжо зараз это бачна, як яна вельмі добра заходзіць. І я думаю, што вось у такіх рэпортах, якія вы ўзгадвалі ў пачатку, там дзе яны глядзяць на колькасць карыстальнікаў, мы пабачым зусім іншыя лічбы праз год. Я думаю, што рост будзе вельмі буйны. Вось, і да, трэба займацца вывучэннем, таму што людзі там выказваюць свае розныя меркаванні і вельмі адкрыта дзеляцца сваімі думкамі. А чисто технично, вибач мені, ласка, я не був великим аматором ні Ікса, ну, Твіттера, Тютера, ні Треца, а яка чисто технічна розниця? Розніца ў тым, што можна переключыцца са свайго любімага Інстаграма на яго як клон фактычна, да, на Трец у тэкставым фармаце. То бок яно выглядае падобна, да, у пэўным сэнсе інтэрфейс платформаў больш такі, то, што называецца user-friendly, да, то бок больш арыентаваны на карыстальнікаў. І, ну, вось Twitter, ён, канешне, калі да яго людзі прывыклі, то ён таксама ўжо зручны, знаёмы, але чамусьці вось у Беларусі Twitter не вельмі моцна паляцеў, там нават вось ёсць сваё вельмі вузкае беларускае Twitter-камьюніці, там ім падабаецца, там яны жартуюць свае жарты, і вельмі доўга і шчыльна, як бы доўгі час ужо вось у гэтым камьюніці знаходзіцца. Ну і гэта, карацей, не народная платформа, гэта вельмі вузкая такая платформа, на якую прыйшлі людзі, вось у асноўным, я так разумею, што далёка да 2020 года, і там пачалі неяк абменьвацца думкамі. Трэц, канешне, іншая гісторыя, яна проста зручная, інфраструктурная, не трэба нічога дадатковага рабіць, проста спампаваць там дадатковы дадатак, ты ўжо зарэгістраваны ў Інстаграме, адкрываеш, і там адразу на цябе ўсе падпісаліся аўтаматычна з тваіх сяброў, ты на ўсіх падпісаўся, і там пачынаецца вось гэта народная дыскусія, там, дзе алгарытмы таксама вельмі зручна падпісваюць розныя фарматы. Нема верыфікацыі, як ёсць у X, у былым Твіттары, спецыяльнай, што ты не можаш камусьці пісаць паведамленні, бо быццам бы не верыфікаваны аккаунт. Тут, в прынцыпе, все можна рэагаваць на любыя публікацыі, рабіць рэпосты, можна рабіць это ў сторіс, перакідваць. Ну, карацей, тут уже тэхнічны момант, але я хочу просто сказаць, што я думаю, што это, па-першае, праз зручнасць, да, то бок зручны інтэрфейс, зручная платформа, па-другое, ну, праз гэтую народнасць, праз якую людзі ідуць у Трэц. Яно у пэўным сэнсе беларускае камьюніці, беларускае грамадства злучыла. Людзі, которые жывуць за мяжой, змаглі насалоджвацца тым, што людзі, которые жывуць сёння ў Менску, распавядаюць пра іх быт, пра іх жыццё, куды яны пайшлі, а што там адбываецца ў тым-то раёне, ў той-то дзень. Таму гэта больш такое вось набліжэнне, якое не патрабуе, ну, скажам, спецыяльных размоваў са сваякамі, можна проста адкрыць Трэц, і ў цябе адчуванне, што ты паразмаўляў з сяброўкай, якая яшчэ жыве ў Менску. Ну, напрыклад. Слухайте, а Трец же зараз компания Instagram зарегистрировала у Беларуси этот товарный знак, да? Трец, ну, соцсетки Трец. У России мы ведаем, ну, тут такие выключно юридичные питання. У России, наприклад, потребують, каб нешта видалили в Інстаграмі, там, в Треці. Ці гэта азначае, што вось Інстаграм, які зарэгістраваў у Беларусі такі таварны знак, што зараз улады Беларусі будуць здольныя патрабаваць ад Інстаграма і Трэца, каб нешта выдаліць. Вось це азначае юрыдычна. Цікавае пытанне. Юрыдычна не ведаю, што так працуе ў Расіі, і мне падаецца, што слухайте, я вось не ведаю, просто мне падаецца, няма ў Беларусі такога заканадаўства, да, просто у нас няма органа, які падобны на Роскомнадзор у такой чыстай форме, да, як гэта ёсць у Расіі, які можа просто выпісваць штрафы. Ну, слухайте, у Расіі таксама ёсць такі. Ну, гэта не тое самае. Толькі калі Мінінформу не скажу, што зараз у вас новая задача. Ведаеце, это як все міліцыянеры пасля 20-го пересталі быць міліцыянерамі і сталі просто, ну, вось, карателямі. Карателямі, да. Нет, так, такі орган зрабіць, это ж во. Ну, губопік ўжо ёсць. З'явіцца нешта дадатковае, але дагэтуль не было такога у Беларусі, як ёсць, напрыклад, у Расіі ці ў Турцыі, што замежныя кампаніі, якія хочуць працаваць на
мясцовы рынок павінны адкрыць свой офіс, зарэгістраваць сваю юрасобу. Такога раней не было у Беларусі, але такое заўсёды было ў Расіі, таму яны выпісваюць гэтыя штрафы, таму яны заставляюць гэтыя кампаніі рэгістравацца ўнутры краіны, каб можна было выпісваць гэтыя штрафы. Вось, у Беларусі пакуль не было, але будзе цікава, калі нешта ў гэтым будзе развівацца. Але я думаю, што ў адрыве ад Фейсбука, ад меты увогуле, як бы самі па сабе Threads, я не думаю, што вось будуць асобна штрафаваць нейкім чынам. Будзем верыць у лепшае. Так, и спадзявацца, што... Ну ладно, я не буду уже тут жартаваць. Дзякую вам, грамінна Леся. Леся, апошняе фізкульт пытанне. Колькі ты, з якой вагой ты зараз прысядаеш? Вось так, мы перайшлі да обычнага вечара. Што вы цягнеце? Я не ведаю, пра што размова ідзе. Не, ну я зразумеў пытанне. А што, это нейкі тренд там дзесьці ў Threads? Што Леся... Не, это мой тренд. Мой персональный тренд. Ганюся. Ну, больш за 100 ўжо. Леся, это профессорка Машта, якая присядае больш за 100. Так что всем... Ну, з вагой. З вагой, вот так вот. Просто вельмі эффектно. Серьезно? Больш за 100? Вот так вот? Конечно. Да. Богиня. А ты колькі... Я приседаю 80 на 6, я меньше приседаю. Колькі ты весишь? 92. На 7 килограммов я похудел за гэтую 8. Я повинен тебе взять и приседать со мной. Вось. Добре, дзякуй вялікі Леся, дзякуй за даследаванне. Дзякуй. Всяго найлепшага. Пакуль. До сустрэчы. Дырэктарка Цэнтра новых ідэй Леся Руднік. Розніца паміж беларускім канцэнтрацыйным лагерам, лічбавым лагерам і расейскім. Ну, цікава. Мне вельмі спадабалася. Я з вялікай цікавасцю буду сачыць за тым, як Threads будзе развівацца далей. І ведаеш, зараз Facebook, як ты кажаш, для алдоў. А потым Инстаграм уже я прошу прабачэння, не тое, каб гэта такая характарыстыка, што менавіта для алдоў, просто было такое адчуванне. Это моя любимая соцсетка, напрыклад, і я разумею, што я олд. Ну, капец, конечно, я олд ужо. Хотя я люблю TikTok там посвайпіць, але, ну, да, я разумею, што моя любимая соцсетка для алдоў, а я олд. Мне падавалася, што вот розніца ў карыстанні, напрыклад, то бок там няма мільёна нават карыстальнікаў Фейсбука атрымоўваецца ў Беларусі. Меня вельмі гэта здзівіла, тому што падавалася, што па Украіне сидела. Да, што па Украіне сидела і па Украіне разважала. Але, напэўна, гэта ўсё ж таки бурбал, когнітыўнае скажэнне бурбалкі, у якой я знаходжуся. І мне падаецца, што калі людзі адказваюцца там ад той ці іншай соцсеткі, гэта не там маральнае старэнне, да, самой платформы, а хутчэй можа быць нейкая пэўная таксічнасць, так ці інакш. Потому что шмат людей, например, моего возраста адмаўляліся ад Фейсбука просто про то, что узровень і когда кіпень, ведаеш, тэмпература гэтай дыскусіі і то, якім чынам яна вялася, была занадта таксічная для людзей. Разумею. А Threads я люблю вось за такія картинки. Какие? Глядзі. Ты будешь показывать картинку? Да, давай. зараз Ігор нам покажа. Такі Threads миленькі. Няма на нас ментусавай, да, тут? Абсолютно. До рэчы, пра Менцова. Сёння дзень аховы праў чалавека. Чакай, ты ж про Pornhub хотел. Да не, я про правы чалавека. Мне падаецца, што это лепей. Таксама трэба памятаць, тому што большая частка, ну, нашай дзейнасці з табой, гэта таксама 10-го, калі не памыляюся, да. Дзень абароны правоў чалавека. Таму гэта вельмі важна. І ты хацеў просто узгадаць. Да, я хацеў гэта узгадаць, і трэба было з гэтага пачынаць. Так а про Pornhub мы будзем ці не? Да, мы можам пачытаць пра Pornhub, што у нас яшчэ маецца. Вось, хто і колькі глядзіць. Калі вось глядзіць мы абяцалі папросту, мы далі. Да, мы абяцалі гэта скончыць, буду чытаць па-беларуску, таму што это ўжо інфармацыя, тое, што зрабіла наша Ніва. Лідарам па працягласці наведвання сёлета стала Японія. Сярэдні час візіту склаў 11 хвілін і 2 секунды. Ого! А летась Японія была на 8-м месцы з паказчыкам 9,42. Сярэдні час прагляду ў свеце склаў 9 хвілін 33 секунды, што на 7 секунд менш, чым год таму. Паскорыўся ўвесь свет. Пры гэтым наведвальніцы сайта праводзілі там у сярэднім на 15 секунд больш, чым мужчыны, больш датошныя жанчыны. Таму вось такая вось гісторыя. Мужчынскія і жаночыя густы таксама важная падкатэгорыя. Густы мужчын і жанчын традыцыйна адрозніваліся. Мужчыны часцей за ўсё шукалі японскае порно па свеце. Мілфаў
сталых і анальны секс. Ну вот анальны секс гэта Про Беларусь. наш рэгіён, да. Жанчына давалі перавагу катэгорыям лесбіянкі, японскія японская мілфы і анал. Ну карацей, японская наперадзе ўсёй планеты, мне падаецца. Таксама яны на 155% часцей за мужчын глядзелі катэгорыю рэаліці. Вось. Жанчыны? Вось. Наша А хто пасля гэтага у казачкі больш верыць? Бач. Што наконт прыярытэтаў у нашым рэгіёне? Беларусы перадусім глядзелі відэа з анальным сексам. У гэтым яны падобныя да латвійцаў. А вось іншыя нашыя суседзі, напрыклад, украінцы, літоўцы і палякі аддалі перавагу пікантным сцэнам з удзелам мілфаў, пра што мы раней казалі. Ну, нічого страшного. Калі гаварыць пра Расію, Так. калі гаварыць пра Расію, то жыхарам гэтай краіны больш падабалася відэа з удзелам трансгендераў. Гэта нонсенс. Аўтары агляду звязваюць глобальны рост папулярнасці гэтай катэгорыі з розным прыняцця ЛГТБ супольнасці. Ну і аўтары нашай нівы робяць выснову, што колькі бы ў Расіі не змагаліся і не навязвалі гэтыя скрэпы, але ўсё роўна гэта все прорываецца і Може просто такі спартыўны інтарэс, як то кажется. Цікавасць выключна з даследніцкага пункту гледжання. можа быць, але у тым не менш вось паказчыкі такія. Трансгендеры в России. Я п'ердоль. А это лесбиян. Вось. Так што вось такі у нас навіны для вас у гэты дзень. Цікава, не, гэта вельмі цікава. Слухай, я ўжо тыдзень таскаю одну навіну, якую я хацеў бы скончыць і так бы абазначыць, акрэсліць, у якіх колерах мы будзем, у пальто якога колеру мы будзем хадзіць увесь наступны год. Чаму? Ну, таму што ёсць навіна цудоўная. Давай. Погнали, пасля перапыночку. Слышал, нет, Pantone объявил цветом 2026 года. Какой-то белый, нейтрально белый. Нейтрально белый, он называется облачный танцор. В институте цвета Pantone отметили, что он привнесет, цитата, привнесет в этот шумный мир спокойствие, ясность и творческое дыхание. Нам нужна передышка, облегчение, эмоциональная отстраненность, избавление от чрезмерной стимуляции визуальными образами. Мы просто хотим сделать шаг назад, заявил Дональд Трамп. Нет, заявила вице-президент Pantone Лори Прессман. Когда эти новости вижу, это в конце прошлой недели еще новость появилась. Я всегда лезу, слава богу, сейчас есть чат GPT, можно с ним поговорить, но я лезу ковыряться. Что-то, зачем институт цвета, на кой хрен он нужен? И что значит объявили цветом 2026 года? Ну и чё? Что, путинские танки теперь будут перекрашивать в это? Ну ты зайздростишь, что люди могут жить и не клопотиться. Не, я просто не понимаю, на самом деле, зачем это? И чат мне объяснил. Если вы такой же темный, как я, то дослушайте внимательно. Значит, это американцы, Pantone, американцы. Они сделали самую популярную в мире систему стандартизации цветов. PMS, Pantone Matching System. Чтобы... Зачем это все, знаешь? Зачем? Как ты считаешь? Они стандартизировали цвета, я стандартизировал звук. Индустрия потребует этого, ці что? Нет, чтобы не спорить с дизайнерами. Что ты не доказываешь, что ты не верблюд. У каждого цвета, ты выбрал, и ты говоришь, мне не такой персиковый, а ты говоришь, по Пантону номер. А персиковый, який уже полежал, да? Ну, короче, то есть ты даешь номер, хочу такой цвет, номер у него такой-то. Pantone — это институт, который все это систематизировал. И дизайнер не сможет потом прийти и сказать, я сделал, а ты говоришь, нет, это же темнее. Не будет спора. Все, потому что ты назвал ему номер, дизайнер сделал тебе по номеру. То есть это, это влияет, как оказалось. Для меня это было открытие. На что влияет объявление цвета года? Объявил Pantone, на что это влияет? И я офигел, когда мне чатик начал расписывать. В следующем году вообще эти оттенки Pantone используют активно. Бренды одежды, мебели, декора, упаковка. То есть, в магазинах. Все будет белым. Да? Маркетологи любят подвязывать запуск какой-то новой продукции под трендовый цвет. Косметика, свечки, ежедневники. Техника, текстиль, то есть массовый рынок. Через полгода, год, полтора все это всплывет в коллекциях Zara, H&M. Я сижу, читаю всю эту историю, думаю,
Не, ну кайфова, як гэта все працуе, як індустрію глядзець, то бок і гэта і прызналі, і вось такая кавалькада падзеяў Пошло, да. Вот далей. это я как абсолютно темный, необразованный болван, я не понимал этого. Вот я спросил чатик, и он мне все это разложил. Я подумал, вау, как это круто, как это круто. То есть насколько, да, это такая, вот есть пропаганда прямая, а есть такая вот красивая. Ну, это soft power называется. Да. Наколькі я разумею, что это такой подроздел нейкага soft power. Да. В общем, белый. Мы будем все ходить через год в белом, у белых поль, в нейтрально-белых польтах. Cloud Dancer. Cloud Dancer. Вельми прихожий. Ой, Элтона Джона есть такая песня, замечательно. А еще я люблю Тину Тернер. И ее... Господи, как с Дэнсером назывался этот ее? Ну, Dance with somebody. Вот эта песня? Нет, это же Уитни Хьюстон. Уитни Хьюстон? Подожди. Вот что... Я лежу темный, конечно. Уитни Private Хьюстон. Dancer, господи. Окей. Private Dancer. Замечательно. Это, блин, прям мой топовый альбом, любимый. Я на Так мінулым что- тыдні з-за таго, што Саша Чарнуха выклаў, парэзаў у Reels выступ хлопцаў з разбітага сэрца пацана, які Да. перапявалі Алесю. Да. Я в Spotify полез слухаць песняроў. И что? І гэта фантастычна. Песня «Рушнікі» просто бэнгер. І самае цікавае, што яны спявалі. Спявалі вельмі і вельмі яксна, за што я мужчынам вельмі і вельмі ўдзячны. Ось. Это у меня было, ведаешь, у меня хвали пошли. Алексей Хлистов, ну, во всех был Алексей Хлистов. 4 песни я докладно ведаю. А вот после у меня были песняры, чекаю, что будет на гэтым тыдні. Микитка, я тебе хочу подякувати тому, що ти зробив сьогоднішній етер. Bardzo dziękuję. Вельмі тобі вдячний. Насамрэч було простей. Давай мы нагадаем про подписки. Нагадую. Крыласка. Там ніхто вже не глядить нас, ну, але... Ну, не, ёсць жывы вельмі у вас чат, ён жыве сам сабой. Калі вы глядзіце гэта ў запісу і даглядзелі да гэтага моменту, калі ласка, падпішыцеся, калі ласка, паставьте лайк, падабаечку поставьте. І па магчымасці станьце спонсорам. Беларускі YouTube, як мы даведаліся, дзякуючы Лесе Рузнік, мы дабіваем до 21% беларусаў на тэрыторыі Беларусы, што просто неверагодна насамрэч. Так што дзякую вам вялікі ў тым ліку за тое, што вы ўсё гэта глядзіце. Так што дапамагайце обычнаму утру. І... Ставьте лайк, подписывайтесь и донатами допомагайте. Да? У нас были еще донатики. Вось. І хутка будзе Марына. Хутка будзе Марына, і ўсё выраўняецца. Дзякую вялікі, так, за 15 евро піша Самуан, і за 5 евро працягвайце, піша Роман, працягвайце на беларускай мове. Вось такая гісторыя. Дзякую, Мікіта, хутка прыедзе Марына, а заўтра будете яшчэ і паслязаўтра, ну, пацярпіце яшчэ крышачку. Вось гэта ачкаста. Мікіта Мелказёраў. Константин Каверин.